Вітанкі Вау, конечно. Вітанкі сябры, я вельмі рада видеть вас на этом канале. Давно мяне тут не было, амаль больш чым год. Для тых, хто мяне не ведае, я Борис Будзько. Невялічкі блогер у тых межах, у якіх мы про это можем сказаць, і па якіх гэта можете убачыць на гэтым YouTube канале і ў астатніх сацыяльных публічных маіх сетках. Я студэнт уже атрымліваецца другого курса хімічнага факультэта Беларускага дзяржаўнага універсітэта. Але яшчэ афіцыйна, мне здаецца, я на першым курсе, але першы курс ужо ўсё, што можна, я здаў, все залікі, экзамены, і мы менавіта пра гэта сёння будзем з вами размаўляць. І таксама я яшчэ педагог дадатковай адукацыі па хіміі у вядомым таварыстве з абмежаванай адказнасцю курс Хедр. Сёння мы з вами робім працяг той гісторыі, якая пачалася прыкладна год таму на гэтым жа канале выйшла маё першае беларускамоўнае відэа і першае вялікае відэа пра тое, як я паступаў на хімічны факультэт Беларускага дзяржаўнага універсітэта. Калі вас цікавіць, чаму менавіта хімічны факультэт, як выглядала моя падрыхтоўка, як выглядала паступленне ў мае гады, гэта вельмі важна падкрэсліць, таму што тут і тое відэа і гэтае відэа, это ўсё выключна пра мой асабісты вопыт. І разумееце, што ў ваш год паступлення ўсё можа змяніцца, і ўсё тут мяняецца проста кожны год, каб усё было аднолькава, было вельмі проста, але змены ёсць, і калі ласка, сачыце за імі, гэта вашая, не мая адказнасць. Калі вы хочаце, яшчэ раз скажу, паглядзіць на тое, як усё это выглядала, паглядзіце мінулае відэа, якое выйшла год таму. У сённяшнім відэа мы з вами будзем размаўляць, як для мяне і таксама яшчэ для некаторых іншых рабятаў выглядаў першы год навучання на хімічным факультэце. І я думаю, што мы можам увогуле ўзяць БДУ. Я ведаю, што ад факультэта да факультэту ёсць трошкі розныя рэчы, але мы можам з вами паговорыць пра тое, што мы бачылі, як я ўжо казаў, некаторыя іншыя рабяты, з імі вы пазнаёміцеся далей, думаюць пра навучанне ў БДУ і на хімічным факультэце. Таксама я хочу перадаць вітанне кожнаму і кожнай, хто даведаўся пра мяне праз тое відэа, якое выйшло год таму. Усім вітанкі. Спадзяюся, што яшчэ з гэтага відэа пра мяне хтосьці дазнаецца. Працягваем расказваць пра адукацыю, хімічную адукацыю на тэрыторыі Рэспублікі Беларусь, тому што я не бачу такіх вялікіх і вельмі абгрунтаваных відэа пра тое, як выглядае навучанне на хімічным факультэце. На жаль, мне яшчэ вельмі важна падкрэсліць яшчэ раз тое, што ўсё сказанае тут, это выключна мой вопыт, вопыт тых, каго вы тут побачыце. Калі ласка, не старайцеся экстрапаліраваць гэты вопыт на сваю асабістую рэальнасць, на тое, з якімі баламі вы будзеце паступаць, або на тое, у які год вы будзеце навучацца. Разумееце, што ўсё можа памяняцца, і памяняцца вельмі хутка. Часцей можа памяняцца ў добры бок, можа памяняцца ў дрэнны бок. Тут, на жаль, мы з вами нічога зрабіць амаль не можам. Я раблю гэтае відэа для того, каб падзяліцца вопытам. Здаецца, што такі вопыт можа быць для кагосьці палезным, карысным і будзе скарыстаны на тыя патрэбы, якія вам патрэбны. Я хочу пачаць свой аповед, расказ, вельмі, так ведаеце, храналагічна. Я буду час ад часу падглядаць, але, здаецца, вы на монтаже гэтага не убачыце, таму што я ўсё падрэжу. І ўсё будзе выглядаць добра. Але ў мяне тут просто ёсць падсказка, ляжыць на падлоге. Каб вам усё расказаць, точна расказаць тое, пра што б я хацеў вам расказаць. Пачнём расказ храналагічна, і храналогія тут пачынаецца ў канцы жніўня мінулага года, тобто 2025 года. Это што? Правильно, пераезд у інтэрнат. Інтэрнат на першым курсе даецца ўсім, хто яго пажадае. Ужо далей трэба выконваць пэўныя абавязкі і тое, што ад вас хоча БДУ, для таго, каб атрымаць інтэрнат на другім, трэцім, чацвёртым курсе. Вось. Значыцца, інтэрнат, я жыў у інтэрнаце нумар 2 студэнцкага гарадка Беларускага дзяржаўнага універсітэта, які знаходзіцца на вуліцы Кастрычніцкай 2. Вельмі неверагоднае распалажэнне, вельмі блізка да нацыянальнага стадыёна Дынама, метро, станцыя метро Першамайская. Калі так паглядзець, это амаль цэнтр горада, але трошкі так далей ад самого цэнтру, да праспекта Незалежнасці ісці прыкладна хвілін 10. Шмат чаго ёсць, магазинаў. І разумееце, што гэта вуліца Кастрычніцкая, не станцыя метро Кастрычніцкая. Вуліца Кастрычніцкая, там шмат пітных і іншых устаноў, дзе можна вельмі класна
правесці час. Вельмі, ведаеце, студэнцкая, маладзёвая вуліца. Пераезд у інтэрнат для мяне это, канешне, была змена навакольнага асяроддзя, змена людзей, которые побач, змена абставінаў, которые побач, і яшчэ адно з таго, што это пераезд у горад. Таксама ў канцы жніўня адбываецца такі, ведаеце, агульны сход на хімічным факультэце. Збіраюць усіх першакурснікаў, которые прыходзяць і пачынаюць распавядаць. Па-першае, дзякаваць, што абралі хімічны факультэт, віншаваць з тым, што мы паступілі. Мой год паступлення гэта выглядала так, што прадстаўнікі дэканату факультэта сябе прадставілі, што яны робяць, што яны выконваюць, сацыяльны педагог, псіхолог, і таксама быў расказ ад кожнай студэнцкіх арганізацый, якія працуюць на хімічным факультэце, тобто чым яны займаюцца, хто іх прадстаўляе, калі вы хочаце туды трапіць, што трэба рабіць, і так далей і таму падобнае. Потым кожныя разышліся па сваёй групе, ужо ў канцы жніўня вы даведаецеся, якая у вас група, першая, другая, трэцяя, увогуле ўсяго 8 груп на хімічным факультэце было. І, здаецца, столькі яшчэ і засталося ў 2026 годзе. І вы ідзеце кожны па сваёй групе, вы ўжо ведаеце, будете бачыць і ведаць, хто з вами будзе навучацца ў групе. Але я хочу сказаць, што я, напрыклад, у жніўні яшчэ не памятаў, з кім я навучаўся. І для мяне это все было вельмі ў тумане, было вельмі складана запомніць, з кім ты навучаешся, таму што, яшчэ раз скажу, новае асяроддзе, новыя абставіны, і новы будынак, у якім ты вучышся, усё новае, і это неверагодны стрэс для мяне, як для астатніх, на жаль, не ведаю. І пасля гэтага сходу адбываецца першая такая куратарская гадзіна. Куратарская гадзіна, яна павінна быць кожны тыдзень у вас, і ў раскладзе гэта напісана. Это як інфармацыйныя гадзіны ў школе, класная гадзіна ў школе. Это тое ж самае, толькі з вашым куратарам. Гэта выкладчык на факультэце, які адказаны за вашу групу, за яе суправаджэнне ў ўсіх гэтых нейкіх невядомых мне справах. Тобто, мякка кажучы, гэта ваш класны кіраўнік. Там мы з ім пазнаёміліся. Там жа на той жа першай самай куратарскай гадзіне былі выбары старасты. Я абраўся старастай, адказнага за БРСМ, профорга, і, здаецца, ўсё. Гэта людзі, якія адказваюць менавіта за БРСМ і за прафесіянальны арганізацыйны камітэт. Таксама на гэтай куратарскай гадзіне у нас была размова з нашымі куратарамі, студэнтамі. Гэта тобто куратары, але студэнты, якія дапамагаюць асацыялізавацца ва ўсім гэтым жыцці, даведацца якойсьці інфармацыі пра выкладчыкаў і іншае. І, тобто, такая, ведаеце, падтрымка падчас навучальнага года з боку гэтых куратараў студэнтаў. Пасля этого ўсё скончылася, там былі выходныя, і было 1 верасня. 1 верасня у першакурснікаў пачынаецца з лекцыі. У нас пачыналася, я спадзяюся, што такая добрая традыцыя будзе працягвацца з лекцыі на фізічным факультэце у такой вялікай аўдыторыі, як ведаеце, ва ўсіх гэтых фільмах, яна такая лесвіцай расце ўверх. Это была лекцыя з на той момант дэканам хімічнага факультэта Зураевым Александром Викторовичем, на дадзены момант на факультэце іншы дэкан. І ўвогуле, што я вам магу сказаць? Па-першае, я чуть не спазніўся на гэтую лекцыю, але я паспеў. Лекцыя была пра тое, што такое вышэйшая адукацыя у Беларусі, што такое БДУ, што такое адукацыя на хімічным факультэце. Увогуле, я бы так сказаў, это не лекцыя, такая філасофская размова з аднаго боку пра алімпіядны рух, тобто пра адукацыю. На факультэце ні пра што такое іншае не думаюць. Адукацыя, навука, сацыялізацыя, новыя знаёмствы. Тобто пра штосьці вот такое было. І на этом ўсё. 1 верасня скончылася. Гэта ўсё, што ў вас будзе 1 верасня. Навучанне пачынаецца з 2 верасня, і першы час у нас гэта былі 3 так званыя лекцыённыя тыдні, калі адбываюцца выключныя лекцыі. Начитваюцца лекцыі па неарганічнай хіміі, па вышэйшай матэматыцы, па беларускай мове, па ўсіх прадметах. Першае, што я вам хочу сказаць, што лекцыі ёсць па ўсіх прадметах, у тым ліку па фізкультуры. Толькі пытанне ў тым, колькі гадзін прадугледжана на лекцыі. Напрыклад, па фізкультуры 1 лекцыя ў семестр. Па матэматыцы там, напрыклад, 20 лекцый. Это я прыкладна вам кажу. Па фізіцы, напрыклад, 15 лекцыяў. Тобто лекцыі ёсць па кожнаму прадмету. Ось гэтыя першыя 3 тыдні выключна лекцыі і практычныя заняткі па фізкультуры, нічога такога прямо вау расказаць вам няма. Першыя 3 тыдні адбываецца сацыялізацыя, і мне было вельмі складана. Як казалі мае сябры, мае аднагрупнікі,
Першыя тыдні было вельмі боязна глядзець на старасту, таму што это быў такі загадковы чалавек, які ні з кім не размаўляў, і выглядаў вельмі цікава. Ну, яшчэ ж, разумееце, не кожны адзін пра аднаго ведае. Я таксама амаль нічога не ведаю пра маіх аднагрупнікаў у першыя тыдні, але я вельмі рада, што наша знаёмства было вельмі ўдалым. Мы гутарым на працоўныя, як я кажу, тэмы мы точна можам пагутарыць. Пра штосьці іншае, можа, і не можам пагутарыць, але кантакт і супрацоўніцтва існуе. І это вельмі класна. І яшчэ ў мяне ёсць такая своеасаблівасць, якая праяўляецца ў тым, што я не магу вось ужо ў першыя хвілінкі кінуцца да чалавека, сябраваць, быць знаёмымі. Мне трэба час, каб паглядзець на людзей, на іх паводзіны, на тое, як яны выглядаюць, што яны робяць. На жаль, я вось так з усіма знаёміцца і быць знаёмымі не магу. Мне, ведаеце, мне трэба час, каб зразумець і паняць, удалы, так скажем, чалавек альбо не. Калі вы чалавек больш такі актыўны і сацыяльны, то вам будзе, мне здаецца, прасцей сацыялізавацца, знайсці знаёмства, пабудаваць усе гэтыя масты. Это будзе вельмі крута, але у мяне было як ёсць. Зараз я вам раю паглядзець тыя фрагменты, якія я здымаў у верасні. Адчуйце мой стан, як гэта ўсё было. Паглядзіце на мой твар і паслухайце тое, пра што я кажу. Друзья, всем привет. Лежу, читаю Солженицына. Провожу последние дни. Это мой последний свободный день лета. Вообще. Сижу вот такого вот, точнее лежу, типа загораю. У меня еще есть несколько домашних дел, которые мне нужно сделать. Я сегодня пограбил траву, помыл посуду. Вот мне еще нужно пропылесосить дом и подвести в коридоре. Сегодня мой последний вольный день, завтра заселение в общагу. Очень страшно, мы не знаем, что это такое, но если бы мы знали, что это такое. Паспорт у меня есть, 4 фото 3x4 тоже есть. Медицинскую справку я тоже сделал, но только у меня не собраны вещи. Вот единственное, что осталось, это собрать вещи, себя как-то попытаться собрать, морально подготовиться ко всей этой будущей жизни. 10 месяцев придется провести там во время учебы. Потом вот 28-го заселения, 29-го организационное какое-то собрание, что-то будем организовывать. Ну, я так понимаю, нам будут рассказывать, как будет вообще выглядеть наша учеба. Welcome на химфак. 1 сентября начинается учеба, я уже знаю свое расписание на ближайшие 2 недели учебные. Еще прикол в том, что оно будет меняться каждую неделю. И каждый раз будет что-то новенькое, что-то разненькое. Я практически никого не знаю у нас в своей группе, и это просто какой-то не пойми что. Мне очень страшно ехать, мне очень страшно жить в общежитии. Мне очень тяжело будет познакомиться с людьми, потому что я это недавно обсуждала с подругой. Мне нужно время на то, чтобы понять, какие есть люди, кто нормальный, кто ненормальный, с кем можно быть собой, с кем нужно будет притворяться, и как вообще себя лучше всего вести с людьми, которые будут себя окружать в общежитии, на факультете, на лекциях, кто с тобой будет рядом сидеть и все остальное. В принципе, я морально готовлюсь, но к такому я не знаю, можно ли морально подготовиться. Я пытаюсь, по крайней мере. Как-то так. Сегодня, на удивление, очень солнечная и даже более-менее теплая погода, учитывая, что уже пришел какой-то, так скажем, осенний циклон. Уже совсем осенняя погода. И, во-первых, темнеет очень рано, и солнце встает тоже очень поздно. Лето уходит, и погода совсем не летняя. Но сегодня вот более-менее тепло. Это, знаете, похоже на бабье лето, да, которое осенью. И вот это чем-то похоже, но еще тепло. Я надеюсь, завтра похожая погода будет, потому что если ее завтра не будет, и завтра будет какой-нибудь дождь, то это будет совсем не эстетично. Вот это то, что я хочу сказать вам. Вышел 2-й сезон шоу With Love Megan, с любовью Меган, и я уже потихонечку начинаю его смотреть, уже посмотрел 2 серии из 8. Обожаю ужасно Меган, ужасно хочу себе в будущем такую жизнь, когда мне будет под 40, под и 30. Но для такой жизни придется, конечно же, работать очень и очень долго. И не знаю, на каких работах, чтобы получить такие деньги, чтобы все хотелки, которые она там осуществляет, позволяет себе. У меня упали ключи, пофиг. Как-то так. Сейчас еще чуть-чуть полежу, потом пойду пылесосить. Одежду с улицы нужно в дом занести, и шмат чего еще треба зробить.
Як-то так, сябры. Завтра я хочу заселиться, поехать забрать студенческую эту карточку, потому что мне уже 2 раза приходила смс от банка. И жить. Друзья, всем привет! Сегодня 17 сентября, и это первый день, когда у меня появилось ощущение, что я в состоянии что-то снять впервые для Ютуба из новой главы моей жизни. Это выглядит и звучит абсолютно странно, но, если честно, все остальное время у меня отсутствовало желание что-либо снимать, что-либо как-то запоминать, документировать, потому что у меня присутствовало состояние такой, знаете, мелкой фрустрации, принятия нового места, новой роли и вот это все остальное. И сегодня мы получали учебники утром, у меня, знаете, появилось ощущение, что я на каком-то другом месте. До меня это наконец-то дошло. И от этого очень, как это сказать правильнее, приятно. Я очень рад. Это было не очень простое время. Сзади за мной вы можете увидеть стадион Динамо. Белорусский стадион, близ якого я живу. Ось гэта можете побачить амбассада Республики Молдова, Республики Беларусь. Кожный день хожу каля яе. Ось дипломатичную машину вычищают. Ведаеце, будавіна такая старая. Тут еще одна амбассада, але якой гэта краіны не ведаю. Неважно. Учеба идет хорошо, пока нет оценок, все идет вообще прекрасно. Как появятся оценки, они рано или поздно не появятся, поэтому это надо предвидеть, это надо уже чувствовать, думать об этом. Я стараюсь, я учусь, я читаю пособия, пары, ребят, каждый день, в том числе и в субботу. В эту субботу у меня одна пара по высшей математике, практика, а у моих коллег еще потом английский. У меня нет английского. Всем вітанки! Я, Хлусняр, сказал вам, что буду шмат чего снимать, показывать. Але коли мы с вами апошні раз бачились, вельми крутое питання. Зараз я гуляю, сегодня пятница, завтра суббота, пара по вышмату и до хаты. Сегодня у меня было только 3 пары: медиаинформационная грамотность, физическая культура и физика. Где-то больше физика, за 20 хвилин до кончатку лекции была пожарная эвакуація. Шмат чого вам треба розказати, але я не ведаю, з чого почати. То бок, почалися лекції, господи. Лабораторные по хімії, лабораторные по фізиці. Працуємо по фізиці вже на наступному тижні, апошня лабораторная. І у першому семестрі це вже буде все. А ось у наступному буде крышечку больше. У меня первая работа была норм, другая по физике работа просто. Не устать, не сесть, потому что было вельми складано її робити. І ось на 3-й лабі, так сказать, по-науковому, по-студентськи, уже буде оборона этих лаб, які я робив з моєю согрупницей. По химии все крышечку простей, только на другой лабораторной у нас была прам-лабораторная. Это было кислотно-основное титрование. Было вельми цікаво, мені сподобалося. Але трошки крышечку неправильно у нас атрымалася. Я ще нічого не разлічваў. Але калі вось у меня будуць подлічу, что трэба, все дадзеныя, то поглядим, что будет. На паза наступным тыдні, то бок будзе наступны, і пасля наступнага тыдня будзе першая контрольная по хіміі на тему растворы, якіх гатовіць, якіх рабіць, іх это все. На наступным тыдні у нас лабы по перакрысталізацыі. Я не ведаю, что это такое, але буду читать литературу, доведвацца, что гэта такое. Бось, что еще вам рассказать? Все идет, праца идет, учеба идет. На наступном тыдні по вышэйшай матэматыцы, здаецца, гэта правильно казаць на беларускай мове, будзе контрольная работа по комплексным лічбам. Ось тут я уже на белорусской мове не скажу. Матрицы и их определители, системы линейных алгебраичных уравнений.
і методы іх рашэння. Таму трэба рыхтавацца. Ты ўжо ва ўторак, таму вось выходныя буду рыхтавацца да гэтага. На выходных яшчэ буду рашаць задачы, якія нам на лабараторных задалі. Лабараторныя па фізікі афармляць, друкаваць. Спраў шмат. Дзесьці ў канцы верасня пачынаюцца першыя практычныя заняткі, і вось тут ужо пачынаецца рэальнае навучанне. Першае, што я вам хочу сказаць. Ёсць такое залатое агульнае правіла вышэйшай адукацыі, якое, здаецца, ўжо можна зразумець падчас навучання ў школе. Усё залежыць ад выкладчыка. І ў вышэйшай адукацыі гэта вельмі і вельмі працуе, таму што экзамены у вас прымае кожны выкладчык асабіста. Значыцца, я ў гэтым відэа свядома не буду называць ні імёнаў, ні прозвішчаў, нічога іншага тых выкладчыкаў, якія выкладалі ў мяне падчас гэтага навучальнага года, таму што ў мяне няма дазволу, каб распавядаць такую інфармацыю. Я ўвогуле вам раскажу пра то, як выглядае навучанне на прадметах, і распавяду вам, што мы вывучалі і як мы гэта рабілі. Значыць, зараз у нас будзе з вами агульная такая бяседа па ўсім прадметах, што былі ў першым і ў другім семестры. Паехалі. Першы і самы галоўны прадмет, які вы будзеце вывучаць на хімічным факультэце, вядома, што гэта хімія, і ўвесь першы курс будзе прысвечаны неарганічнай хіміі. Па неарганічнай хіміі, акрамя практычных заняткаў, існуюць лабараторныя заняткі. На лабы, як это кажуць жаргонна на хімічным факультэце, трэба халат. Ён можа быць белым, такім медыцынскім, альбо зробленым з устойлівай тканіны, якая устойлівая да хімічных розных рэактываў. І я вам раю менавіта такі халат. Ён будзе каштаваць трошкі даражэй, чым белы халат, але паверце, гэта халат, які вы набудзеце адзін раз і назаўсёды, таму што падчас працы у лабараторыі, паверце, канцэнтрацыя рэактываў зусім іншая. 90 з чымсьці адсоткаў толькі адна серная кіслата. Усё можа пайсці не так, як вы запланавалі, таму што сінтэзы найшмат складней і зусім іншае, чым тое, што было ў школе. Таму я раю халат з устойлівай тканіны, з устойлівага матэрыялу, а не халат з бавоўны, вось гэты белы медыцынскі халат, таму што ён вельмі хутка у вас зруйнуецца, асабліва ў другім семестры, калі пачнуцца самастойныя сінтэзы, і там сінтэзы бываюць складаныя, і для атрымання рэчыва, якое з'яўляецца вашым вынікам гэтага сінтэза, будзе патрэбна шмат рэактываў, і ўсё можа пайсці не так, як вы запланавалі. Таму я вам раю халат. Ён звычайна сіні альбо чорны, з такой устойлівай тканіны. Ён будзе найшмат практычнейшым. Першы час на лабараторных занятках сінтэзаў не будзе. Першы час тут будзе патрэбен сшытак, аловак, альбо ручка, калькулятар інжынерны. Менавіта інжынерны, проста калькулятар вам на хіміі не спатрэбіцца. Ну і зразумела, што прыходзіць табліца Менделеева, усе гэтыя хімічныя рэчы вам таксама спатрэбіцца. Першы час на лабах мы знаёміліся з рознай тэорыяй. Першая лаба была, мы мылі хімічны посуд, рашалі задачы, кантрольныя розныя пісалі і выконвалі усе агульныя розныя сінтэзы альбо рабілі нешта іншае. Самастойная праца у лабараторыі пачынаецца ў другім семестры, калі вам выкладчык дае менавіта вам сінтэз, напрыклад, там дихромата амонія, альбо якога іншага рэчыва. Вы робіце гэты сінтэз, афармляеце такі вельмі прыгожы бланк, вас з ім пазнаёмяць выкладчыкі, я ўжо ў такія дэталі не хочу ўдавацца. І пасля таго, як вы атрымаеце сінтэз, зробіце яго, на наступнай пары вам трэба будзе абараняць гэты сінтэз з вашым бланкам, адказваць на пытанні, распавядаць, чаму вы зрабілі менавіта так, а не вось так, абгрунтаваць сваю методыку, тобто поўнасцю абараніць атрыманае вамі рэчыва і той шлях, якім вы яго атрымалі. Прывыкайце і звыкайце да таго, што абараняць будзе трэба у БДУ і ў вышэйшай адукацыі. А прыкладна усе вашыя пісьмовыя работы, но акрамя там кантрольных, часць іншага, курсавая, сінтэзы, даклады, все это будзе трэба абараняць. Для практычных заняткаў існуе пералік пытанняў, якія вам трэба падрыхтаваць да гэтага практычнага занятка. У кожнага выкладчыка свая крыніца пытанняў. Хтосьці самастойна іх друкуе і перадае праз старасту, напрыклад. У кагосьці гэта нейкі падручнік, у котором усё разбіта на тэмы нашых заняткаў. І тобто у нас тэма там 17-я група, мы рыхтуем усе пытанні па 17-й групе. На гэтым практычным заняткі выкладчык можа вызываць на рандом, можа вызываць па жаданню. Вы падымаеце руку і вас вызываюць.
Усё можа, яшчэ раз нагадаю, усё залежыць ад выкладчыка. І вы адказваеце на гэтыя пытанні. Таксама на практычных занятках пішуцца кантрольныя, калоквіумы, але ўсё гэта там існуе план, які вы можаце ўбачыць, і ўсё адбываецца па вось гэтым плане. І зараз яшчэ мне хочацца з вамі зрабіць агульную размову пра адзнакі ў БДУ. Адзнака, якую вы ўбачыце ў сваім персанальным асабістым кабінеце студэнта БДУ, вызначаецца па вось такой формуле. Вы скажаце, што гэта значыць? Значыцца, X і Y – гэта некаторыя каэфіцыенты, тобто іх сума – гэта адзінка. Разумееце? Што такое рэйтынг? Рэйтынг – это ваша адзнака, якую вы зарабляеце сабе падчас усяго семестра. Па неарганічнай хіміі рэйтынг складаецца з кантрольных, якія вы пішаце усім потокам, тобто увесь першы курс піша ў адзін дзень адную і тую ж кантрольную работу. Далей, гэта праца на практычных занятках і на лабараторных. Гэта ваш рэйтынг. Экзамен, вядома, што гэта адзнака за экзамен. Па неарганічнай хіміі ў маім годзе я ведаю, што 0,7 было за экзамен і 0,3 было рэйтынг. І вы ў сваім кабінеце атрымаеце адзнаку не за экзамен, а вось менавіта вот это тое, там дзе ёсць X, вось гэта Y, вот это каэфіцыенты, і ваша адзнака канчатковая, якая будзе ўплываць на вашу стыпендыю, калі вы іх будзеце атрымаць, і яна будзе складвацца менавіта з гэтага. Напрыклад, у мяне было 7 мой рэйтынг, 5 у мяне экзамен. Зараз вы бачыце, як гэта выглядае ў формуле і якая адзнака у мяне будзе. Я, на жаль, не ўмею так хутка ў галаве лічыць, таму я вам усё падлічу на монтажы і вы ўсё зможаце ўбачыць на экране. Так працуе па кожным прадмеце. Адзіная розніца толькі ў каэфіцыентах. Напрыклад, калі я не памыляюся, па матэматыцы было 0,6 за экзамен і 0,4 рэйтынг. Па фізіцы ў другім семестры увогуле смешна было 0,51 за экзамен і 0,49 гэта быў рэйтынг. Тобто 0,5 і 0,5 я не ведаю, каб такое было. Часцей за ўсё мінімальная, але перавага яна даецца экзаменам. Спадзяюся, вам это зразумела. Таксама знаёмлю вас з тэрмінам захадная адзнака. Што гэта значыць? Это мінімальная пазітыўная адзнака, якую вам трэба атрымліваць за кожную работу пісьмовую. Тобто это адзнака, мінімальная адзнака. Усё, што менш яе, гэта вельмі дрэнна, і да вас будуць пытанні, у тым ліку наконт акадэмічнай запазычанасці. Захадная адзнака ў БДУ гэта 4. Калі вы атрымалі 4, віншую, да вас няма аніякіх пытанняў. Калі у вас 3, 2, 1 альбо штосьці іншае, да вас існуюць пытанні, таму што гэта ўжо не захадная адзнака. І, напрыклад, калі вы атрымалі 2 за экзамен, то гэта пераздача і акадэмічная запазычанасць. Па неарганічнай хіміі і ў першым, і ў другім семестры, і залік, і экзамен, таму што мы на хімічным факультэце. Зразумела, чаму экзамен. Наступная дысцыпліна, пра якую паговорым, гэта беларуская мова, прафесійная лексіка. Калі у вас ёсць павага да роднай культуры і матчынага слова, то раю вам наведваць лекцыі і практычныя заняткі па гэтай дысцыпліне. Зможаце даведацца, што такое воцат, купарвас, шпаталь, бавоўна, усе хімічныя тэрміны, ну і таксама зможаце паразмаўляць. Выкладчыца, якая была ў мой час вельмі класная, раю вам прысутнічаць хоць на адной лекцыі і хоць на адным практычным заняткі. Мова вывучаецца выключна ў першым семестры і па мове толькі залік. Наступная гэта замежная мова. Замежную мову вывучаюць у першым і ў другім семестры. У першым семестры залік, у другім семестры экзамен. Я з-за таго, што ў школе вывучаў нямецкую, ва універсітэце таксама працягнуў вывучаць нямецкую, і мой аповед будзе пра нямецкую мову. У нас было ўсяго 5 бакалаўраў з усяго першага курса, якія вывучалі нямецкую мову. У нас ідуць асобна бакалаўры і асобна магістры, таму што ў магістраў 2 гады вывучання нямецкай мовы, а ў бакалаўраў 1. Нас было 5 чалавек, і мой узровень нямецкай быў самы хужэйшы з усіх, які вы маглі сабе толькі ўявіць з усіх, хто быў у гэтых 5 чалавеках. Таму першы семестр быў залік, атрымаць было яго вельмі нармальна. У другім семестры, канешне, ўжо было крыху, так ведаеце, боязна, але не так давно я склаў экзамен на 9, і вялікі дзякуй выкладчыцы, якая была з намі. Я не ведаю, ці ўбачыце на гэтае відэа ці не, але сказаць слова ўдзячнасці і павагі ў яе адрас я не магу, таму што вялікі дзякуй. Я сказаў, што не будзе ніякіх імёнаў, прозвішчаў, і іх не будзе, але хто ведае, той ведае.
Вялікі дзякуй, тому што яна сказала, што вы зрабілі не проста крок, а вы зрабілі прыжок. І з таго, што было ў вас у верасні і таго, што мы малі ў канцы чэрвеня, у вас просто вельмі класны нямецкі. Яна сказала, не забывайце нямецкую культуру, здаровайцеся, калі будзеце бачыць выкладчыцу на хімічным факультэце, та і ўвогуле ў жыцці. Вялікі ёй дзякуй і вялікая павага да такога выкладчыка. Я яшчэ не сутыкаўся на хімічным факультэце з такой павагай да студэнтаў. Это было вельмі класнае акадэмічнае супрацоўніцтва наконт нямецкай мовы. Асновы інфармацыйных тэхналогій. Прадмет, з якім вы пазнаёміцеся толькі ў першым семестры і па ім залік. Асновы. Яны і ёсць асновы. Гэта асновы інфарматыкі, але на такім больш павышаным узроўні вышэйшай адукацыі. Вядома, будзеце знаёміцца з тым, як працаваць больш крута з Word'ам, Excel'ем, PowerPoint'ам. Тобто, гэта такі пачатак інфарматыкі. Тобто, гэта інфарматыка, але на больш высокім узроўні. Самае галоўнае па гэтай дысцыпліне наведваць практычныя заняткі, але іх называюць лабамі, але гэта не лабы такія, як па хіміі альбо па фізіцы. Пра фізіцу яшчэ пагаворым. Проста вы прыходзіце, садзіцеся ў камп'ютэрны клас, выконваеце заданне, у вас яго правяраюць і ставяць плюсік. Адзнак няма, таму што гэта заліковая дысцыпліна. Проста выконваеце то, што трэба выконваць. Калі не будзеце выконваць, то пойдзеце на залік, вучыць пералік пытанняў, якія ёсць да заліка, і будзеце адказваць на залікі, што вам трэба адказаць. Фізіка. Дайшлі мы да яшчэ адной дысцыпліны, па якой ёсць практычныя і лабараторныя заняткі. Значит, вы спытаеце, што такое лабараторныя заняткі па фізіцы? А я вам распавяду, што гэта прыкладна амаль тое ж самае, што і было ў школе. Заняткі лабараторныя па фізіцы адбываюцца на фізічным факультэце. Это вельмі блізка да хімічнага факультэта, ісці хвілін 15, не больш. Значит, вы прыходзіце, і ў першым семестры увогуле ўсяго 3 лабараторных работы. Першыя две, вы першую робіце нейкую работу, якую вам дае выкладчык. Там ёсць метадычка, вы яе чытаеце, робіце, што ад вас хочуць па гэтай метадычке. Пасля этого прыходзіце на другую, таксама выконваеце вашу работу, і на трэцяй лабараторнай, так сказаць, сустрэчы з вашым выкладчыкам вы абараняеце тыя 2 работы, што вы зрабілі. Яны павінны быць аформлены згодна правілам, пра якія вам раскажа выкладчык. Часцей за ўсё гэта друкаваны від, тобто трэба друкаваць, рабіць у Word'е, печатаць усю эту справаздачу, і потым вы яе абараняеце. Вам могуць задаць пытанні па вашай тэме, не па вашай. Тобто ўсё, што датычыцца вашай работы, вы будзеце павінны расказаць. Напісаць якую-небудзь формулу, вывад якой-небудзь формулы, графік, усё, што датычыцца вашай работы. Першы семестр фізіка з'яўляецца заліковай дысцыплінай, таму тут што трэба? Атрымаць 4 і ўсё. Атрымалі 4 за лабараторныя, я вас віншую. Чаму? Таму што у вас не будзе аніякай адзнакі ў вашым асабістым кабінеце студэнта. Тобто, калі вы атрымаеце 3, то да вас будуць пытанні. 3, напрыклад, там па лабараторнай, да вас будуць пытанні. Атрымалі 4, гуд, і я вас віншую. Далей гэтыя адзнакі нікуды не пайдуць. Вам трэба на захадную адпрацаваць, але адзнаку вы за гэта не атрымаеце, таму што у вас у першым семестры па фізіцы залік альбо не залік. Таксама існуюць практычныя заняткі. На гэтых практычных занятках калоквіум і кантрольная. Калоквіум гэта больш па тэорыі, кантрольная гэта больш па заданнях, ужо такіх, ведаеце, практычных фізічных задачах. Тобто там шарик рухаецца з хуткасцю та-та-та-та, знайдзіце гэта. У першым семестры вывучаецца малекулярная фізіка і механіка, у другім семестры электрычнасць і магнетызм. І ўжо ў другім семестры, як кажуць, пачынаюцца галодныя гульні, таму што тут ужо экзамен. І ўсе вашы адзнакі за лабараторныя, за практычныя уплываюць на вашу адзнаку, якая будзе в асабістым кабінеце. І таксама экзамен уплывае на вашу адзнаку. І тут ужо не 3 лабараторных, а 6. Вы робіце 2 работы. На трэцяй вы робіце справаздачу за 2, што вы зрабілі. Потым яшчэ раз вы робіце 2. І на трэцяй у вас справаздача за тыя 2, якія вы зрабілі. За кожную ёсць адзнака. Увогуле па лабараторных бяруцца ўсе вашыя работы, і потым бярэцца сярэдняя арыфметычная, якая акругляецца ў вашу пользу, і ідзе такая асобная адзнака за лабараторныя работы.
Так само па фізіцы ў другім семестры ёсць практычныя заняткі, на якіх мы выходзілі да дошкі, але за выхад да дошкі наша выкладчыца адзнакі не ставіла. Адзнакі былі за кантрольную работу і за калоквіум. Калоквіум па тэорыі, кантрольная работа задачы. І кожная з адзнак, якую мы атрымалі за кантрольную, за калоквіум, уплывала на наш рэйтынг. Нагадваю, рэйтынг – это ваша праца, уся праца падчас семестра. Экзамен таксама, экзамен, што такое экзамен па фізіцы? Гэта два пытанні. Першае пытанне з блоку электрычнасці, другое пытанне з блоку магнетызма. Тобто трэба ж праверыць усё. Мы вучылі і электрычнасць, і магнетызм, таму і гэта будзем правяраць. Фізічная культура. Я быў у СМГ, гэта спецыяльная медыцынская група. Мы займаемся ў падвале вучебнага корпуса, які знаходзіцца на вуліцы Кальварыйскай. Гэта будынак факультэта філасофіі і сацыяльных навук і таксама факультэта журналістыкі. Што я вам хочу сказаць пра фізкультуру? Наведвайце яе хоць трошкі. Калі у вас не атрымліваецца наведаць фізкультуру, то лепей за ўсё мець афіцыйны дазвол, афіцыйнае вызваленне. Это может быть вызваление от БДУ, доведка от медицинской организации, аховы здоров'я, тобто, что вы хварэлі, альбо штосьці іншае. Не раю вам прагульваць фізкультуру, не маючы аніякіх доказаў, тому што потом будуць складанасці з залікам. Наведвайце, падтрымлівайце добрыя адносіны з выкладчыкамі. Гэта важна рабіць не толькі па фізкультуры, да і па ўсіх астатніх дысцыплінах. Фізкультура у СМГ як фізкультура, нічога складанага не бачу. Галоўнае наведваць. Па фізкультуры і ў першым і другім семестры залік, нічога складанага няма. Ведаю, што яшчэ ёсць такі блок па фізкультуры як секцыі. Тобто там секцыі па футболе, па валейболе, па чымсьці іншаму, па плаванню. Але не магу вам пра іх нічога распавесці, таму што я не ўдзельнік такіх секцыяў. Ведаю толькі, што нам расказвалі самі пачаткі першага курса, што там трэба паўдзельнічаць там-то, і вам будзе прасцей з залікам. Але як гэта працуе на самой справе, я вам распавесці не магу. Далей вышэйшая матэматыка. І ў першым, і ў другім семестры яна вывучаецца. І там экзамен. Першыя лекцыі па гэтай дысцыпліне выглядаюць вельмі класна, але далей усё становіцца толькі горш і складней. Калі у вас было ўсё вельмі крута з матэматыкай, калі вы навучаліся ў школе і там ЦТ, ЦЭ па матэматыцы вы здалі на вельмі добры бал, то гэта класна. Гэта вам дапаможа, але гэта не кажа пра тое, што вам будзе вельмі проста пры вывучанні вышэйшай матэматыцы. У першым семестры ўсё яшчэ больш-менш нармалёва. Пад канец трошкі становіцца складней. Але увесь другі семестр, ведаеце, у мяне даже словы, бачыце, як я на паўзе. У другім семестры складана. Кампанент найшмат складнейшы, гэта інтэгралы, гэта дыферэнцыяльныя ўраўненні. Складней, найшмат складней. Па вышэйшай матэматыцы ёсць лекцыі, але за лекцыі вы нічога не атрымліваеце, проста трэба прысутнічаць на іх. Ёсць практычныя заняткі. На практычных занятках выкладчык нам ставіла адзнакі за нашыя выхады да дошкі і за кантрольныя работы. І ўсё гэта складала наш рэйтынг. І таксама экзамен. Экзамен вусны, але можа быць і пісьмовы. Усё залежыць ад выкладчыка і ад таго, як ён пажадае менавіта правесці экзамен. Яшчэ, што вельмі важна расказаць пра аўтаматы. Па прадметах я агульна раскажу пра аўтаматы. У кожнага выкладчыка, у кожнай кафедры свае патрабаванні на аўтаматы. Вам могуць не казаць, што ёсць аўтаматы, а на экзамене кажацца, што аўтаматы ёсць. Прывыкайце да гэтага, але гэта не кажа, што вам не трэба нічога рабіць, не трэба нічога вучыць. Вучыце заўсёды ўсё. Аўтамат – гэта не вызваленне ад вывучэння. Вучыце, рыхтуйцеся, а калі вам ужо прапануюць аўтамат, то, калі ласка, пагаджайцеся на гэта. Таму што ёсць выкладчыкі, якія пасля таго, як хтосьці адмовіцца на аўтамат, могуць пачаць, літаральна кажучы, валіць. На экзамен па вышэйшай матэматыцы можна было прынесці просты калькулятар, бухгалтарскі калькулятар, але, разумееце, калькулятар вам можа памагчы лічыць. 2 плюс 2 колькі будзе, 10 мінус 15. Але разрахаваць вытворчую якосці функцыі, вырашыць тып дыферэнцыяльнага параўнання і яго рашыць, вам калькулятар не дапаможа. Гэта тыя веды, якія вам будзе трэба мець, калі вы пойдзеце на гэтыя экзамены. Таму вучыце, матэматыка спатрэбіцца,
Можа не ўсё, што вывучаецца, але раю вам вывучыць. Логіку матэматыка вельмі і вельмі развівае. Гісторыя беларускай дзяржаўнасці, дысцыпліна, якая вывучаецца ў першым семестры, вельмі важная дысцыпліна. Тобто я лічу, што ў некаторых момантах важлівей, чым хімія. А цяпер давайте на самай справе паговорым. Калі вам попадецца выкладчык, які разумее, што ён на тэхнічным факультэце і што не ў кожнага ёсць зацікаўленасць у вывучанні дадзенай дысцыпліны, то вам вельмі пашанцавала. Стаўлю лайк. Калі вам попадецца такі выкладчык, які быў у мяне, які адносіцца да гэтай дысцыпліны, як да кожнай дысцыпліны, якая ў нас ёсць, нараўне з хіміяй, то вам не вельмі пашанцавала. У нас былі практычныя заняткі, на якіх мы расказвалі рэфераты, даклады па тэме нашага практычнага занятка. І калі б мы атрымалі некаторую там колькасць адказаў, то мы б маглі б разрахоўваць на паўаўтамат, там трэба было менш адказаў, і на аўтамат, там трэба больш адказаў. Што такое паўаўтамат? Па меркаванні гэтага выкладчыка паўаўтамат гэта на экзамене ён выбірае вам адно з двух пытань экзаменацыйнага квітка, на якое вы будзеце яму адказваць. А аўтамат гэта вы самастойна абіраеце гэтае пытанне. Таксама яшчэ трэба быў канспект усіх лекцыяў, якія ў нас былі, як адзін з крытэрыяў атрымання паўаўтамата альбо аўтамата. У мяне не было ні паўаўтамата, ні аўтамата, таму як ёсць. Вось. Дысцыпліна, это агульная дысцыпліна, якая, тобто, вашай вышэйшай адукацыі, але я не лічу, што яна самая важлівая. Шмат гісторыі, асабліва мы, вывучалі ў 9 класе, мы склалі экзамен па гісторыі, у 11 класе была рэспубліканская кантрольная работа, і яшчэ праз годзік у нас гісторыя беларускай дзяржаўнасці. І яшчэ я ведаю, што на другім курсе будуць агульныя такія гістарычныя, гуманітарныя дысцыпліны. Проста клас. Па гісторыі беларускай дзяржаўнасці толькі ў першым семестры экзамен. Сучасная палітычная эканомія, дысцыпліна, па якой таксама толькі ў першым семестры і толькі па ёй экзамен. Я не ведаю, што вам расказаць, гэта штосьці пахожае на грамадазнаўства, якое вывучаецца ў школе, але больш з уклонам у палітыку, у эканоміку, што такое грошы, інфляцыя, тыры-пыры, якія ёсць там транснацыянальныя кампаніі і іншыя. Па гэтай дысцыпліне яшчэ існуе кампанент геапалітыкі, які вам выкладае іншы выкладчык. З гэтым выкладчыкам, як і з першым выкладчыкам па сучаснай палітэканоміі, у вас ёсць практычныя заняткі, на якіх мы распавядалі таксама даклады на абраную намі тэму, якая адпавядае тэме практычнага занятку. На геапалітыке проста нас выкладчык вызываў да дошкі, і мы адказвалі на яго пытанне. Вось. Той выкладчык па геапалітыцы, ён ставя вам адзнакі, якія будуць уплываць на ваш рэйтынг, але экзамен у вас прымае ваш самы першы выкладчык, з якім мы пазнаёміліся і даведаліся, што такое сучасная палітэканомія. Сучасныя тэхналогіі і навакольнае асяроддзе – гэта дысцыпліна, якая з'явілася ў мяне. Я хімія, хіміка-аналітычная і экспертная дзейнасць. Гэта ўжо такая, ведаеце, прафесійная, спецыялізаваная дысцыпліна, якая была у маёй групы і ў іншых групах. То у двух груп на першым курсе. Это дысцыпліна пра экалогію, пра тое, як працаваць у лабараторыі экалагічна, пра экалагічныя законы, упакоўку і ўсё іншае. Дысцыпліна ў другім семестры толькі і заліковая, але каб атрымаць залік, мы выконвалі праекты, у якіх, напрыклад, у нас было нейкая прамысловая арганізацыя. У маім выпадку гэта быў Гродна-Азот. Трэба было распавесці, чым займаецца Гродна-Азот, якая ў іх экалагічная палітыка, якія там у іх экалагічныя стандарты, і трэба было прапанаваць прадукт, які б адпавядаў, тобто, агульнай канцэпцыі таго, што выпускае прамысловае прадпрыемства, і трэба было яго зрабіць экалагічным. Тобто экалагічная упакоўка, сам прадукт павінен быў быць экалагічным. І это праект, яго трэба абараняць, і на абароне трэба было адказваць на пытанне, тобто, чаму вы лічыце, што гэта экалагічна, а як вы будзеце рабіць гэта, ці будзе акупацца ваш праект, і ўсё астатняе. Дысцыпліна заліковая, але трэба пастарацца, каб атрымаць залік. Інфармацыйныя базы дадзеных па хіміі, дысцыпліна, якая вывучаецца ў другім семестры, і па ёй таксама толькі залік, гэта трошки похожа на тыя ж самыя асновы інфармацыйных тэхналогіяў з першага семестра, але гэта ўжо больш пра хімію і пра інфармацыйныя базы. Мы шукалі розныя там артыкулы ў навуковых журналах хімічных, вучыліся
рентгенаструктуры розных рэчываў знаходзіць, пісаць афармленне крыніц для нашых навуковых даследаванняў па стандартах вышэйшай атэстацыйнай камісіі Рэспублікі Беларусь. Тобто рабілі вот такія рэчы. Дисциплина заліковая, ну та ж самая інфарматыка. Те ж самыя лабараторныя заняткі ў камп'ютарным класе. Нічога складанага ў іх не бачу, выконваеш заданне, паказваеш, альбо дасылаеш на партал, яго праверяюць і атрымліваеш залік альбо не залік. Калі ў цябе зданы ўсе работы, якія трэба было выканаць за семестр, то пытанняў да цябе няма. Калі ёсць такія пытанні, то на залікі яны ўсе вырашаюцца. На кшталт усіх дысцыплін мы з вами паразмаўлялі. Мы яшчэ вернемся да вучэбных рэчаў, але мне яшчэ хочацца паговорыць з вами пра маё такое, ведаеце, асабістае. Падчас першага курса не ведаю, хто гатовы на першым курсе пайсці на працу, але я вырашыў гэта зрабіць. Вялікі дзякуй таму чалавеку, які мяне падштурхнуў, спадзяюся, вы бачыце гэтае відэа, чалавек, вітанне вам, чалавек, які падштурхнуў мяне падаць заяўку на працу, і з гэтага атрымалася вельмі класна. Яшчэ няма нават і года, як я працую ў курсе кедр, але гэта неверагодны вопыт, які я атрымліваю і які непасрэдна звязаны з той адукацыяй, якую я атрымліваю на працы хімія і на навучанні хімія, і мне гэта вельмі падабаецца. Зараз я вам раю зноў зрабіць такія, ведаеце, архіўныя ўключэнні. Паглядзіце на мой стан, на тое, як я хадзіў на собеседаванне. Вельмі цікава на гэта паглядзець. Гайс, всім вітанкі. Я зараз іду на сваё першае працоўнае собеседаванне ў жыцці. У курсе кедр настаўнікам-стажёрам па хіміі. Я не ведаю, што з гэтага атрымаецца. Я падаў заяўку ў панядзелак. У панядзелак жа мне і ператэлефанавалі. Сказалі, вау, ну, не вау, а добра, дзякуй за вашу заяву. Калі вам да чацверга ніхто не тэлефануе зноў, то тыпу соры. Мне патэлефанавалі учора і сёння запрасілі на собеседаванне. Вось зараз іду па вялікіх вуліцах Нямігі да іх офісу на собеседаванне, якое мяне было 3:20 у 15:20. 15 гадзін 20 хвілін. Я не ведаю, да чаго рыхтавацца і што нават увогуле будзе. Але паглядзім, што з гэтага атрымаецца. Я нічога сабе не загадваю. І то, што будзе, то будзе. Калі у мяне атрымаецца, то гэта будзе вельмі добра. Ну, калі не атрымаецца, то не атрымаецца. Гэта жыццё. Вітанкі, сябры. У апошні раз мы з вами бачыліся, калі я быў на рэвалюцыйнай. І гэта вуліца, здаецца, так называецца. Калі я хадзіў на собеседаванне ў курсе кедр. І ведаеце, які водгук, які адказ я атрымаў там? Я атрымаў адказ, што Барыс, мы вас чакаем на стажыроўку. Гэта вельмі важна сказаць, не на працу, таму што трэба время, каб... Я вельмі рады. Тады на собеседаванні мне сказалі, што калі мы вам не патэлефануем да панядзелка да 6 гадзін увечары, то бок дзякуй за... Але мне патэлефанавалі на наступны дзень. І калі я ўжо ўбачыў нумар, які я дадаў у кантакты і падпісаў курсы кедр, мне ўжо стала зразумела, што мяне чакаюць на стажыроўцы. Моя стажыроўка пачнецца у панядзелак. Пасля пар я поеду у офіс і буду там ўжо працаваць. Зараз я чакаю трамвай, праз 10 хвілін бліжэйшы прыйдзе. У мяне была кантрольная па вышэйшай матэматыцы. 4 заданні. Палову першага я зрабіў правільна, палову другога не да канца правільна. Ну, спадзяюся, некалькі балаў там будзе. А потым другое заданне я заўсім не ўпэўнены ў яго выкананні. Трэцяе заданне норм і чацвёртае заданне таксама норм, таму спадзяюся, 7, 6 якіх будзе. Але тут, ведаеце, можа быць і 6,5, і 7,5, і 9,5, і 8,5. Такая сістэма ацэньвання ў выкладчыка. Зараз я чакаю свой трамвай. Нось на Ленінградскай. А я не бачу, што гэта Ленінградская. І паеду. Маці з бацькам мои хочуць прыехаць у горад, купіць мне якаснае прыгожае паліто, бо гэта ўжо ў ім халаднавата трошкі хадзіць. Ну,
паглядзім, што з гэтага выйдзе. Сёння ў Плешчаніцах у маём родным куточку кірмаш, на якім я выступаю, таму што трэба сёння паспець на кірмаш, на рэпетыцыю да кірмаша і ўсё астатняе. Вось неяк так. Мне ехаць хвілін 40. Бацькі мои таксама толькі выязджаюць, таму, здаецца, мы прыедзем у аднолькавы час. Буду ехаць, слухаць, глядзець YouTube і адпачываць. Вчора мне было вельмі... Я вельмі замарыўся. За прошлы тыдзень і за гэты тыдзень. І учора я вырашыў, што мне трэба адпачнуць, і вельмі рана ўвечары заснуў. І мне было так добра, і сёння я прачнуўся ў 8 з чымсьці, забраў свою сумку, усе рэчы склаў, узяў іх з сабой, пайшоў на кантрольную, і пасля кантрольнай вось буду ехаць да хаты. Ну, зразумела, што ў нядзелю абратна, таму вось так. Сёння дзень кастрычніцкай рэвалюцыі, якую лічыць дзяржаўным святам у Беларусі, і таму это магчымасць прыехаць дамоў на 3 дня выходных. У суботу была павінна быць адна пара вышэйшай матэматыцы, але яе перанеслі, быццам бы над намі жаліліся, за што вялікі дзякуй кіраўніцтву хімічнага факультэта БДУ і нашай выкладчыцы. Што я вам магу распавесці пра тое, што сталася ў жыцці пасля кірмаша. Мяне ўзялі на працу ў курсы кедр. Для мяне гэта вельмі велічэзнае здарэнне. Я вельмі рады. У панядзелак я еду ў іх офіс падпісваць дакументы, весці дакументы з майго боку, якія ім патрэбныя, і з іх боку атрымліваць дакументы, якія яны павінны мне даць. У сераду моя мама прыязджала ў Мінск для таго, каб я зрабіў сабе картку ў Альфа-банке, таму што цяпер, згодна цяперашняму банкаўскаму кодексу, я не маю магчымасці да свайго паўналецця зрабіць сабе рахунак у любым банке самастойна, з пагоджання бацькоў. Трэба пагоджанне маёй мамы, дазвол на тое, што я магу у банке штосьці рабіць да майго паўнагоддзя. А да майго паўнагоддзя засталося нешмат, таму што 14 снежня ўжо будзе, то бок, маі 18 год. Таму ў сераду прыехала мама, мы схадзілі ў банк, аформілі мне рахунак, я заказаў сабе картку, ужо, здаецца, яна вельмі хутка прыедзе, але прыедзе не ў Мінск, а сюды, сюды да хаты я кожен тыдзень прыязджаю, таму, здаецца, у гэтым не будзе праблемы, каб атрымаць картку. То бок і бацькі тут кожны дзень з паштовага яшчыка яны змогуць забраць маю картку і ліст, у якім будзе картка, захаваць там, дзе патрэбна, каб я яго потым атрымаў без ніякіх пашкоджанняў. У нас на хімфаке было ўжо дзве кантрольныя. Адзіная кантрольная, якая была непаточнай, і другая кантрольная, якая была паточнай. Першая кантрольная была па хімічнай сувязі, якую напісаў на 10,5 бала з 30. Не вельмі крута, і я не задаволены такім вынікам. Наступная кантрольная была пра... Зараз я вам скажу, пра хімічныя працэсы, здаецца. Да, хімічныя працэсы, пра энтальпія, энтрапія і ўсё вось гэтае астатняе без канстант раўнавагі. Здаецца, гэта правільней так сказаць на беларускай мове, не ведаю. Удакладнюсь, і ў наступны раз на усе 100% правільна вам адкажу. Тая кантрольная мне на 15,5 балаў, і я таксама не вельмі задаволены. Зусім хутка будзе наступная кантрольная, і вось к ёй я ўжо паціху пачынаю рыхтавацца. Сёння ў дзяржаўны выходны я нічога не рабіў, толькі папрацаваў з бацькамі па гаспадарцы. А ўжо заўтра мы папрацуем па гаспадарцы, я буду рабіць вышэйшую матэматыку, мне трэба зрабіць сучасную палітэканомію, мне трэба зрабіць гісторыю беларускай дзяржаўнасці, мне трэба зрабіць шмат рэчаў, мне трэба таксама пачынаць патрошкі рыхтавацца да гэтай кантрольнай. І шмат рэчаў. Таксама яшчэ пачнецца праца з наступнага тыдня. Я разумею, што гэта шмат рэчаў, што мне трэба ўсё гэта планаваць вельмі сістэмна, а не так, як я гэта рабіў, 2 месяцы, што ідуць. Таму зараз буду
спрабаваць рабіць сістэмную, ведаеце, сістэмны тайм-менеджмент, сістэмнае планаванне, бо тое, што ў мяне было да гэтага, гэта было вельмі падобна на тое, што ось што ўспомню, то і зраблю. Гэта не вельмі добра, гэта не вельмі крута, таму буду ўсё старацца планаваць. Здаецца, гэта ўсё, што я вам хацеў сказаць. Буду адпачываць, я прыняў ванну. Вельмі паглядзіце, якое ў мяне ўсё краснае, таму што былі некаторыя такія, ведаеце, працэдуры ачышчэння, амаладжэння. Вось. Всё добра. Я буду працягваць мой адпачынак. Дзякуй, што вы мяне глядзіце. Ведаеце, зараз такія думкі ў мяне існуюць, можа мне вярнуцца на YouTube, можа мне штосьці на YouTube зняць, але я не навучуся каментаваць на макбуке, як працаваць з ім, таму зараз я не ведаю. У мяне столькі ўсяго новага ў жыцці, праца, навучанне, да якога я, здаецца, ўжо звык, але, ну, ўсё ж такі, трошкі ёсць тое, што выклікае запытанне. Таму, можа быць, я калісьці што-небудзь здыму, паспрабую, і будзем глядзець, што з гэтага атрымаецца. Гэта яшчэ будзе трэба монтаваць, монтировать. А як я гэта зраблю на макбуке, на якім я не умею монтаваць? Монтаваць, новое слово. Монтировать? Не. Монтировать, no. Монтаваць. Коллеги, говорим монтаваць. Калі у мяне тут ёсць коллеги, якія мяне глядзяць. Всё. Здаецца, гэта ўсё, што я вам хацеў распавесці. Буду адпачываць, глядзець рылсы, тиктокі і думаць ні пра што. Здаецца, у мяне на гэта ёсць пэўнае законнае права, таму што заўтра я буду працаваць. І паслязаўтра я таксама буду навучацца. Вельмі рады. Сябры, всім вітанкі. Сёння быў мой першы працоўны дзень. І што я вам магу пра гэта сказаць? Я прыйшоў, мне далі такую велізарную папачку дакументаў на тое, што паглядзі, прачытай і распішыся за тое, што ты, ну, то бок адказны за тыя рэчы, якія напісаны ў гэтых дакументах. Гэта былі шматлікія інструкцыі па ахове працы, ну і таксама дагавор, на падставе якога я буду працаваць, і які ўвогуле юрыдычна рэгулюе ўсе нашыя адносіны з таварыствам з абмежаванай адказнасцю курсы Кетер. Здаецца, што зараз у моманце у мяне не мае права на тое, каб публікаваць гэтае відэа і расказваць усю гэту інфармацыю, але ў перспектыве быццам бы з архіва гэтае відэа паказаць будзе вельмі топ і круто. Я не магу вам расказваць пра рэчы, як гэта напісана ў дагаворе, якія датычацца ўсёй маёй дзейнасці, то бок той распрацоўкі матэрыялаў. Шмат усяго расказваць не буду, увогуле толькі сваё такое меркаванне і эмоцыі. Я вельмі рады, што я тут трапіў, што я паспрабаваў і што ўсё вось гэтак апынулася. У мяне на 3 месяцы вось гэты дагавор найма, які называецца. І то бок, прасцей кажучы, гэта выглядае як испытательны срок. На рускай мове адкажу. Але, у мяне была стажыроўка. Зараз вось гэты самы тэрмін выпраўчы этой исправительны. Мабыць, іспытны тэрмін. То бок падчас гэтага тэрміну я павінна ўсё паказаць, усё зрабіць. Але самае галоўнае, што гэты тэрмін будзе аплачвацца. Першы семестр у мяне адбыўся вось такім чынам. Вы можаце пабачыць мае адзнакі, якія ў маём асабістым кабінеце студэнта БДГУ. Я, на жаль, не памятаю, што мне там было за экзамен. Можете пабачыць, што там. Але там пішацца, што за экзамен. Гэта тое, што ёсць канчатковай адзнакай. Гэта не менавіта тое, што я атрымаў толькі за экзамен. Там вот эта колонка экзамен з той прычыны, што па гэтай дысцыпліне быў экзамен. Адзінае, што я хацеў ад сябе ў першым семестры, гэта скласці ўсе дысцыпліны. У мяне мой сіндром, як гэта кажуць, выдатніка, ён скончыўся ў школе, таму што
в мяне ўжо просто, ведаеце, хапіла выдатнага навучання, ўсяго это там адзін гэтых дзесятак, дзевятак, адзінае, чаго мне хацелася ў першым семестры і адзінае, чаго мне хочацца далей, просто скласці дысцыпліны на любы бал без акадэмічнай запазычанасці, таму што гэта вельмі нядобрая рэч. Я склаў першы семестр, так, я быў вельмі рады, і што мне хочацца яшчэ дадаць, што першая сесія – гэта не сесія на ўсе 100%. Выкладчыкі адносяцца з разуменнем таго, што гэта першая сесія. Некаторыя гатовы падцягнуць вас, некаторыя не. Разумееце гэта? Але на ўсе 100% я не мог сказаць і не магу сказаць, што гэта была прямо сесія, прямо студэнцкая. Другая сесія, вось это ўжо сесія, на якой ты адчуваеш такі упэўнены рух вышэйшай адукацыі і тога ціску, які атрымліваеш проста з кожнага боку. І другі семестр, яшчэ раз скажу, для мяне асабіста быў найшмат цяжалей, чым першы. Таксама я вам хочу сказаць, што калі вы хочаце быць выдатнікам, тобто атрымліваць 9-10, там гэты чырвоны дыплом пад канец навучання вы хочаце атрымаць, то разумееце, што гэта вельмі і вельмі складана. Большасць навучання ў вышэйшай навуковай установе – гэта самаадукацыя. Ніхто не гатовы вас цягнуць. Штосьці запытаеце, вам распавядуць, вось знойдзеце пытанне, а тады мне скажаце. Разумееце, тобто дыплом у вас, хто будзе навучацца на 9-10 усе 4 гады, і там, можа, атрымае памылкай 8, і дыплом у таго, хто будзе навучацца, напрыклад, як я, не сказаць, што я вельмі дрэнна навучаюся, я не магу это сказаць, но я і не выдатнік. Я дзесьці пасярэдзіне. Дыпломы будуць аднолькавыя. Таму, разумееце, калі вы хочаце навучацца, калі ласка, рабіце гэта на 9-10, выключна выдатна. Калі вы хочаце навучацца і яшчэ жыць жыццё, мець нейкія розныя развляканні, так сказаць, то гэта можна рабіць. Але разумееце, што прыйдзецца чымсьці жертваваць. Не заўсёды ўсё можа атрымлівацца так, як вам гэтага хочацца. Калі ласка, разумееце гэта. Галоўнае, не атрымлівайце акадэмічнай запазычанасці. Яшчэ што мне хочацца вам сказаць, што навучанне на хімічным факультэце – гэта складана. Гэта не гуманітарныя факультэты. Хто б нішто не казаў, там на факультэце міжнародных адносінаў, на якім іншым факультэце, што ім складана навучацца, я вельмі хачу, каб гэтыя людзі правучыліся месяц на хімічным факультэце. Адзінае, чаго мне хочацца. Другі семестр, які скончыўся не так даўно, я склаў наступным чынам, можаце яго пабачыць. І у вас, ведама, стае пытанне, а што там за дзве такія ў вышыні строкі, пра якія ты нам не распавядаў. Зараз пра іх пагаворым. Значыцца, курсавая работа па неарганічнай хіміі. Гэта ваш першы навуковы попус, такіх будзе шмат, рыхтуйцеся да таго, што трэба будзе іх пісаць амаль кожны семестр. За вас вызначаюць тэму вашай курсавой работы, альбо вы вызначаеце па тому спісу, які вам дадуць, і вы пішаце па-харошаму цэлы семестр гэты попус. Але як гэта выглядае на самой справе? Я пачаў пісаць ужо бліжэй да канца семестру, і ўжо тады ў той момант, пад канец семестру, ваш попус трэба скідваць вашаму навуковаму кіраўніку, каб ён бачыў, гатовыя вы альбо не гатовыя. І ён піша, як гэта было ў маім выпадку, пра тое, рабіце прэзентацыю. Клас! Перарабіце гэта, штосьці гэтае. Пераправерце тое. Навуковы кіраўнік не будзе вашыя памылкі выпраўляць за вас, але падскажа, што менавіта вам трэба выправіць. У мяне тэма маёй курсавой работы была гідратная ізамерыя комплексных злучэнняў. Тэма такая, ведаеце, не вельмі мне спадабалася, але ў мяне атрымалася яе абараніць на 10, акрамя вашай работы, якую вам трэба напісаць. Вам яшчэ трэба будзе зрабіць прэзентацыю для абароны, і на абароне, вядома, трэба будзе адказваць на пытанні, якія з'явяцца ў тых, хто будзе сядзець у камісіі і чытаць вашу работу. Гэта будзе ваш навуковы кіраўнік і яшчэ хтосьці, каго запросіць, хто пажадае паўдзельнічаць, папрысутнічаць на вашай абароне курсавых работ. І што яшчэ вельмі важлівае? Вельмі важлівае афармленне. Оформление, мне здаецца, оно не меняется с года в год, только меняется документ, яким затверждают это оформление. Оформление курсовых работ затверждается
рашэннем савета факультэту, і я вам вельмі раю прытрымлівацца гэтага афармлення, нават калі вы пішаце чарнавік. Поверьте, афармленне – это самое простое, что вы можете зрабіць. Гэта не знайсці там малюначак, які вы упішаце ў вашу работу. Гэта не знайсці крыніцу інфармацыі. Это самое простое, что можно зрабіць. І калі ласка, рабіце яго. Калі у вас будзе добрае афармленне, у камісіі будзе менш пытанняў да вас, потому что у нас дастатковая колькасць пытанняў была пра афармленне. Калі ласка, почитайте весь гэты документ. Вы можете не любіць канцелярыт, але трэба пачытаць, што там написано. І наконт выкарыстання штучнага інтэлекта, штучны інтэлект дазволена выкарыстаць, але выключна ў тых межах правілаў, якія зацверджаны саветам факультэта. Тобто, читаете правила, бачите, что можно выкарыстоўваць штучны інтэлект і выкарыстоўваеце яго. Я ў сваёй рабоце ва ўводзінах да сваёй работы напісаў пра тое, што ў мяне быў скарыстаны штучны інтэлект для таго, што адпавядала правілам, якія былі зацверджаны па напісанню курсавых работаў. Мне зрабілі заўвагу за тое, што вось у вас напісана пра штучны інтэлект, нават сфотаграфавалі ў мае ўводзіны, але я честно сказаў пра тое, што я выкарыстоўваю штучны інтэлект. І я яго выкарыстоўваю вось з чыстай душой. Кладу руку на сэрца і кажу, што я яго выкарыстоўваю выключна ў тых мэтах і ў тых задачах, пра якія я напісаў ва ўводзінах. Тобто, у ніякіх іншых межах я яго не выкарыстоўваў. І выкладчыца, якая мне зрабіла заўвагу за тое, што ў мяне напісана пра гэты штучны інтэлект, перш-наперш сказала, што я таксама выкарыстоўваю розныя мадэлі штучных інтэлектаў, але вам, канешне, не раю і не трэба пра гэта пісаць. Азнаямленчая вучэбная практыка. Гэта ваша першая практыка, і яна азнаямленчая, шмат чаго вы рабіць не будзеце. Як это выглядала ў нас? Мы прыйшлі ў кабінет, у якім нас забіралі. У раскладзе у нас з'явілася практыка. Там-то прыйсці ў назначены час. Нам раздалі дзённікі, раздалі асабістыя заданні і распавялі, чым мы будзем займацца. Установа, у якой у нас была гэтая практыка, гэта навукова-даследчы інстытут фізіка-хімічных праблем Беларускага дзяржаўнага універсітэта. Ён знаходзіцца ў тым жа самым будынку, у якім знаходзіцца хімічны факультэт, Ленінградская, 14. Таму нікуды бегаць-прыгаць нам трэба не было. Нам раздалі дзённікі, мы запоўнілі дзённікі, і нам раздалі асабістыя заданні. І асабістыя заданні – гэта менавіта тое, за што складаецца ваша адзнака. Там ёсць такое заданне, трэба напісаць справаздачу. У справаздачы вам трэба было распавесці пра нам трэба было распавесці пра НДІ фізіка-хімічных праблем БДУ, што яны робяць, і там было асабістае заданне. Вот у мяне, напрыклад, была лабараторыя паліва, алея і кармоў. І мне трэба было распавесці пра гэту лабараторыю, чым яна займаецца, хто яе кіраўнік, і зрабіць абзор 2 артыкулаў супрацоўнікаў гэтай лабараторыі. Вы здаеце вашу справаздачу вашаму адказнаму, непасрэднаму кіраўніку ад кафедры. Яна чытае, альбо ён чытае вашу справаздачу, і па гэтай справаздачы вам ставіцца адзнака, якая ідзе ў ваш рэйтынг і ўплывае на вашу стыпендыю. Тобто, гэта залік, але залік, як кажуць, дыферэнцыяваны залік, па якому існуе адзнака, якая ўплывае на ваш сярэдні бал, і сярэдні бал ўплывае на вашу стыпендыю. Ну і, канешне, давайте зробім самарі з майго боку. Што я вам магу сказаць? Першы семестр даволі просты ў навучанні. Па-першае, самая галоўная складанасць, якая там будзе, гэта адаптацыя. Па матэматыцы няма нічога складанага, пад канец трошкі становіцца складана. Па хіміі таксама няма нічога. Ну, фізіка можа выклікаць пытанні. Ва ўсім астатнім усё выглядае, не так складана. Самая галоўная складанасць, як я вам ужо сказаў, гэта адаптацыя. Калі на вас пройдзе класна, гэта будзе класна, калі складана, то гэта не вельмі класна. Нават калі вы жыхар Мінску, вам павязло, у вас ёсць дзе жыць. Калі вы ў інтэрнаце жывіце, таксама віншую, на першым курсе ўсе в інтэрнаце. Але што вам трэба зразумець? Да таго моманту, пакуль вам не споўніцца 18 гадоў, вашых бацькоў могуць паклікаць на дыван. Але потым, пасля таго, як вы ўжо будзеце паўналетнімі, усю адказнасць за вашыя дзеянні нясеце выключна вы. Адказнасць ужо будзе ляжаць на вашых плячыма. І, так скажем, сюсюкацца, так як сюсюкаюцца ў школе, наконт вось гэту адзнаку я табе не пастаўлю, выправіш, так ужо не будзе. Вам могуць даць мажлівасць перапісаць 1 раз,
2 разы. Но, паверце, сюсюкацца, так як гэта робіць у школе, ніхто не будзе. Пачынаецца дарослае і самастойнае жыццё, дзе вы несеце адказнасць за свае рэчы і за свае дзеі не толькі ў акадэмічнай прасторы, а і таксама ў прасторы, калі вы размаўляеце з сябрамі, размаўляеце з аднакурснікамі. Таму, калі ласка, нясіце адказнасць за свае дзеянні. У бібліятэцы, калі вы прасрочыце тэрмін здачы падручнікаў, ніхто не будзе вам сказаць, мы гэта не заўважым. Па-першае, гэта ўсё робіць сістэма, і калі вы не здадзіце падручнікі ў запатрабаваны тэрмін, трэба будзе плаціць. Таму, калі ласка, уключайце самастойнасць, вучыцеся самастойнасці. Я разумею, што гэта складана, калі можа, у кагосьці няма самастойнасці. Але гэта тое, што будзе трэба нам набыць. І першы семестр, пакуль не будзе шмат цяжкіх дысцыплінаў, гэта час для каго, каб пачаць набываць самастойнасць. Другі семестр складней. Шмат часу будзе трэба праводзіць за падручнікамі, за вывучаннем чагосьці. Адна толькі матэматыка, чаго будзе каштаваць. І таксама фізіка. Таму другі семестр для мяне быў складней. Як гэта было для іншых, хутка даведаемся. Будзьце гатовыя для таго, што семестр можа быць вельмі і вельмі складаным. У мяне думак таго, каб адлічыцца не было, але калі у вас будуць такія думкі, то, калі ласка, вельмі добра падумайце. Таму што адлічыцца можна за секунды. Ну і мы з вами пачалі з інтэрнату, і давайце зациклім усё інтэрнатам. Інтэрнат, яшчэ раз скажу, я быў у інтэрнаце нумар 2, Кастрычніцкая 2. Гэта інтэрнат блочнага тыпу, 13 паверхаў. Я жыў на 8-м паверсе. Значыць, як гэта выглядае блочны тып? Гэта блок, у якім 2 жылых пакоі, ванная і туалет. Ну і таксама халадзільнік, лядоўня стаіць у вас у блоке. Значыць, у адным жылым пакоі 4 ложкі, і тобто там жыве 4 чалавекі. Хлапчукі з хлапчукамі, дзяўчаты з дзяўчатамі. Падчас жыцця ў інтэрнаце трэба адпрацаваць 40 гадзін на грамадскую карысць інтэрната. Гэта могуць быць грошы. Вы можаце ўдзельнічаць у розных грошавых пажертваннях. Так, напрыклад, здалі там на ёлачныя цацкі альбо на штосьці іншае. І гэта вам будзе залічвацца за вашыя гадзіны адпрацоўкі. 40 гадзін, яшчэ раз нагадаю. 4 гадзіны за кожны месяц жыцця. Усяго іх 10. Можете паўдзельнічаць у мерапрыемствах, і вам закрыюць некаторыя гадзіны за ўдзел у гэтых мерапрыемствах. У чымсьці іншым. Закрывайце, калі ласка, гадзіны у час, не трэба цягнуць да самага канца. Чым раней вы гэта зробіце, тым лепш, таму што вас не выселяць з інтэрнату, пакуль вы не адпрацуеце усе 40 гадзінаў. Будзеце ездзіць летам і адпрацоўваць 40 гадзін. Ніхто вам проста так іх не спіша. Таксама існуе дзяжурства на кухні. Стараста паверху, якога выбіраюць, альбо якую выбіраюць падчас пачатку верасня, робіць спіс, там стаіць дата. Вам трэба падзяжурыць у гэтую дату. Але што значыць вам трэба падзяжурыць? Трэба, каб у суполку паверха, у Тэлеграм прыйшлі фота, што існуе чысціня, і у подпісе да гэтага фота павінна быць ваша прозвішча і нумар вашай комнаты. Галоўнае адправіць такое паведамленне. Хто яго адпраўляе? Гэта не да ўвагі. Галоўнае, каб пазнавала такое паведамленне. Таму, калі вам трэба, па дамоўленасці з сябрам альбо з кімсьці іншым, вы можаце памяняцца. Ён дашле за вас, а вы дашлеце за яго. Альбо па-іншаму. Галоўнае, каб існавала гэтае паведамленне. Няма паведамлення, пачынаюцца пытання і некаторыя праблемы. Дзяжурства, это трэба там памыць ракавіну, памыць пліту, працёрці там некаторыя паверхні. Палы мыць не трэба, таму што палы кожную раніцу мые прыбіральніца. Калі вы рано стаіце ў гадзін 6-7, то можаце яшчэ заўважыць на паверсе. Яна прыбірае падлогу на кухні і на ўсім паверсе. І яшчэ пра гадзіны адпрацоўкі. Калі вы не будзеце своечасова аплачваць інтэрнат, які каштуе 0,8 базавай велічыні, то да вас зноў ж такі будуць пытанні. Таму не забывайцеся аплачваць інтэрнат. Калі вы не зробіце гэта своечасова, вам накінуць гадзін адпрацоўкі 5, 10, колькі захочаце. Калі вы зробіце гэта своечасова, на жаль, ніхто гадзіны вам не забярэ, але і ніхто вам іх не накіне. Калі у вас будзе вельмі чысты пакой, то я ведаю, існуе такая акцыя там «Чысты пакой месяца». Усім, хто жыве ў гэтым пакоі, здымаюць мінус
некую колькасць гадзін. Калі я не памыляюся 5. Калі у вас будзе засерана ў вашым пакоі, выбачайце за жаргон, то гадзіны могуць накінуць. Тобто, любая непаслухмянасць – гэта вашыя праблемы, якія будуць вылівацца ў дадатковыя гадзіны адпрацоўкі. 10-20 гадзінаў, усё вельмі, па-першае, персанальнае, індывідуальнае, і ўсё можа пайсці розным шляхам. У мяне, напрыклад, не было ніякіх дадатковых гадзін, я свае 40 гадзін адпрацаваў, нават у мяне было там трошкі больш, 43 гадзіны. Пад канец я яшчэ ведаю, калі у вас шмат гадзін, тобто мае 3 гадзіны можна было камусьці адкінуць, але, вядома, што адкідваеце сябрам альбо камусьці, хто вас папросе, па іншай якой дамоўленасці. Просто так я свае 3 гадзіны мне не захацелася. А цяпер давайте перейдем да інтэрв'ю з дзяўчатамі. Гэта выключна дзяўчаты, так атрымалася у нас гендерная роўнасць, нават і не роўнасць, а перавага ў бок дзяўчат. Я спытаў дзяўчат на інтэрв'ю, і дзяўчаты пагадзіліся. Яны распавядуць пра тое, як ім вучылася на першым курсе хімічнага факультэта БДУ. Спецыяльнасць дзяўчат я пазначыў у тытрах да нашых з імі размоў. Я не хацеў, каб гэта відэа было выключна з майго боку. Таму тут ёсць аповед іншых людзей, якія навучаліся на хімічным факультэце, студэнтаў іншых спецыяльнасцяў, а не толькі маёй хіміка-аналітычная і экспертная дзейнасць. І яны распавядуць пра тое, што такое першы курс на хімічным факультэце для іх. Я вам распавёў, у вас склалася карціна, так сказать, з майго боку, а цяпер давайте паглядзім на бок іншых. Мне здаецца, гэта вельмі і вельмі дапаможа зразумець, што гэта такое. Чым больш ведаеце меркаванняў, тым лепш, як мне кажется. Ульяна, вітанкі, вельмі я рады цябе бачыць, наконец-то мы пабачыліся. Першае пытанне, самае агульнае, ты, Ульяна, мы это ведаем, распавядзі пра цябе. Чым ты увогуле займаешься па жыцці? Мы ведаем, што ты студэнтка хімічнага факультэта, але я ведаю, што у цябе ёсць іншыя зацікаўленасці. Вот можаш пра іх распавесці, калі ёсць жаданне. Насамрэч, я шмат чым займаюся. Это раскрылася якраз в універе, тому што калі вось быў 10 клас, 11, я там жорстка рыхтавалася да экзаменаў, я просто так у вучобу пагрязла, я нічога не рабіла, акрамя вучобы. Сур'ёзна. Хадзіла на гітару там нейкі час, і тое потым не смагла на яе хадзіць, таму што вот work. Вось, танцамі займаюся, вельмі моя душная такая, тому што дагэтуль таксама займалася, і вось думала, вот поступлю в універ, зноў пайду на танцы. І реально взяла, пайшла, это просто, я абажаю танцы. Вось, спортзал по базе, там, просто всякими активитями займаюся, там, организацией мерапрыемств. Вось, як это все раскрылось в универе. Реально, я уже с учебы была вот такая вот завушка. Я нічога не робила, серьезно. Я не ведаю, как я так жила, просто учебой. Для меня это зараз так странно. Я, прям... Вось, яшчэ зараз збіраюся репетитором пойти працаваць, потому что все-таки хочется вучыць деток химии, математике. Вось, это прям вот так вот плюс-минус. Ну и, в принципе, просто человенько живу себе. Меня зовут Анжелика, мне вот 17 лет, скоро я буду officially old, мне будет 18. Я вот учусь на химфаке, мне очень там нравится, потому что я нахожусь в окружении с людьми, которые интересуются, не только химией, но, в принципе, они такие широкопрофильные. Я люблю очень снимать тиктоки, это мое хобби. Вот. Но я люблю путешествовать, да, особенно с друзьями, тоже там снимать тиктоки. В общем, все идет вокруг тиктоков. Вот. Также я люблю, активностями заниматься, такие как, танцы, там еще, например, аэробика. Мне тоже понравилось, потому что это такое смешное занятие спортом, такое веселое, под веселую музычку всегда идет. Мне нравится. Вот. Еще я люблю сама ходить на разные мастер-классы по танцам. Активная такая. Вот. Еще мне нравится классическая музыка. Вот. Я играю сама и там часто хожу на концерты. Мне это нравится, это круто. И это еще хороший способ встретиться с друзьями, потому что сейчас, многие поступили в разные места, и мы не видимся, а так хоть в какой-то мире. Круто. Творчесть. Одна творчесть лічи.
Да. Пачнём з пытанняў пра хімічны факультэт. Чаму ты вырашыла паступаць у хімічны факультэт і як ты гэта рабіла? Агульны конкурс? Ну, я ведаю, што ты выпускніца ліцэя БДУ, таму менавіта ты Да. выкарыстала і такую магчымасць. Ну, тобто, чаму менавіта хімічны факультэт і чаму ты вырашыла сваё жыццё на дадзены момант звязаць з хіміяй на такім прафесійным моцным узроўні? Ой, я тут с гостями. Ничего На самом деле у меня были мысли о поступлении вообще в другое место, вот, и я даже там ходила, есть проект «Студент на неделю», вот, от БГУ тоже. Классный проект, вот, и я поняла, что, ну, многие понимают, что тебе надо там быть, я поняла, наоборот, что мне нужно что-то другое, более технарское. Хотя я думала, что я такая, ну, творчая, мне все так говорили, думаю, ну, все, класс. Но, оказывается, мне надо было другое, и вот поэтому я пошла на химфак, просто я училась на химическом профиле, оно как-то так все пошло вместе, вот. Я прям, если честно, не думала, что я хочу именно на химфак, просто вот химия пошла, я как-то сама понялась, и как-то вот что-то понравилось, там олимпиада, это все, думаю, ой, ну класс, пойду. Вот. Ну, я не думаю, что я решила связать жизнь с химией, это просто пока так, ну, тем более в таком возрасте точно понять, что ты хочешь, сложно, но химия реально открывает много возможностей, и это классно, что ты можешь быть химиком, но при этом работать вообще в другом месте, просто надо чуть-чуть знать химию. Вот, и поэтому, ну, это классно. Ой, это насамрэч вельмі цікава, тому што я рандомна выбрала хімію. Это карацей, уяўляем карціну. Я сижу на кухні з мамай, канец 8 класа. Я думаю, куды вось пайсці пасля 9-го, уходить, заставацца. Вось, потым мама рандомна убачыла в інстаграме ліцэй БДУ курсы. Ульяна погнала. Ульяна не ведала, што ей выбраць. Я выбрала прадмет, які мне лягчэй усіх удавалася, гэта хімія. Ну, просто вось по такому принципу, тому што медалістка, у меня там десятки одни, ну, тупо, по адзнакам так не выбраць. Вось, трапіла на курсы вечерні ліцэй, і там штосьці вось так перамкнула, і я капец як полюбила хімію. Я прям стала ее вельмі любіць. На жаль, у ліцэй сам я не поступила, мне не хапіла баллов, ну, там, не выйшла, не атрымалася. Вось, але потым 10 клас, 11 у меня настаўніцы былі, якія мне реально вось дапамагалі ў вывучэнні хіміі. Я на олимпиаду стала ходить, ну, там, типа, на республиканские я не смогла попасть, вось гарадскія этапы. Ну, я думаю, што улічыш тое, што я дагэтуль хімію зусім не цікавілася, нормально. Пойдёт. Вось, спокойненько здала себе экзамены, я шла по агульному конкурсу, и, ну, сдала экзамен нормально, мне там в сумме 380 вышло, и я выбрала фундаментальную химию, потому что я за вось гэты период я вельмі полюбила химию. Это для меня штосьці стало вау. Ну, плюс я человек-практик, я обожаю працаваць в лабе. Это прям, ну, я свой человек у лабе уже по мне. Я такой просто вот нібы додому зайшла, помешала там штосьці. Вось, і я хотела, і так я хотела поступать с магістратуры потым, калі бакалавр, то потым абавязкова магістратура. А тут фундаментальная хімія і адразу з магістратурай. Як бы все, я пошла туды. І плюс забыла сказать, я ў 10 класе была студэнтам на тыдзень на хімфаке якраз таки. Вось, і вось магчыма той перыяд я прям точно сказала, што я пойду на хімфак. Я нават не думала выбираць паміж нашым універам ці тэхналагічным універам, тому што ну, у мяне ёсць знаёмыя, які паступілі тэхналагічны, і як бы я ведала, што там як праходзіць, але вось я вось думала, гэты ці гэты універ. Вось, а потым пайшла на дзень адчынення дзвярэй я хадзіла, на студэнт на тыдзень, і вось усё. Я вельмі закахалася ў нашай лесвіцы да 7-го паверху, я закахалася ў аўтамат з кавай, у гардэроб, я просто ўсё закахалася ў людзей. Самае для мяне было прям вау, то што усе былі адкрытыя, усе, ну, вось уяві сабе 10 клас, шкалата, вось такая, ходзіць тут, что-то глядзіць, что-то охае-ахае на ўсё глядзіць, і ўсе былі гатовы і рады дапамагчы, ўсё расказалі, ўсё паказалі. Я просто поўнасцю закахалася ў гэты факультэт, ну і спакойненька сабе паступіла. Зараз вось буду
старацца прывіць гэта каханне да сваіх первашэй, у якіх я куратар. Спадзяюся, што мне это атрымаецца. А у мяне такое пытанне наконт магістратуры. Тобто ты адразу хацела атрымаць магістратуру і А, окей, што 6 год трэба навучацца. да. Ну, у мяне ёсць прыклад такі вось усё жыццё, это мой тата. Ён вельмі дрэнна вучыўся ў школе, мне расказваў, а потым ён паступіў в універ, он скончыў бакалавр, он скончыў магістратуру, і вось яму трошкі не хапіла вось кандыдацкую здаць. Вось, і як бы плюс такая спецыфіка для мяне ўсё-такі навука, і я лічу, што такі базавы мінімум з магістратуры туды ісці ўсё-такі, калі хочацца ў навуку, калі хочацца прям вось глыбока ўсё ведаць, разбірацца, як бы шарыць у тэме, то это з магістратуры мінімум, а там яшчэ і далей да доктара навук, канешне. Вось, і таму як бы я выбрала фунду, таму што адразу магістратура, экзамены не трэба здаваць, як бы непрерывная вучоба, ўсё-такі як-то... Вось, напрыклад, я ведаю, што у цябе фізха будзе на другім курсе, а ў мяне на трэцім. Як бы ўсё-такі трошкі праграма такая палаяльней ідзе в плане предметов, ну хаця ўсё роўно падрыхтоўка нармальная такая. У нас такі там план вучэбны, я пачытала, калі толькі паступіла, такая, о май гад. А такое пытанне, ты паступала у ліцэй ВДУ, і ты ўжо, тады ж трэба было вызначыць, на які ты профіль хочаш, і да этого хімія ішла, альбо ты менавіта, каб паступіць у ліцэй, вырашыла звязацца з хіміяй? Она мне пошла вообще случайно в 7 классе. Я вообще ее не понимала. Там, я помню, у меня были сложности. Там реакция H2 плюс 2. Я не понимала, почему H2O. Вот. Реально не понимала. А потом я просто пришла, там учительница предложила, кто не понимает, можете прийти на каникулах, я что-то поясню. Я думаю, надо прийти. И я что-то резко так хопа, и все поняла. И там начались сложные занятия. Задания решать. И потом уже Олимпиада, оно как-то пошло. Но потом в лице я думала вообще на физмат. Потому что у меня вообще сестра на физмате училась. Но потом я подумала, что нет, и я сразу пошла на химию, и я сходила на экзамен только по химии, и я уже там не пошла дальше. Зразумела. Што больш усяго табе падабаецца в навучанні на факультэце? Так. Мне вообще нравится... Так, что мне нравится? Мне вообще нравится, что в отличие от многих факультетов у нас такой молодой педагогический состав относительно, и с ними можно там на разные темы поговорить, и они всегда открыты, и можно к ним подойти в любой момент, они всегда говорят, где они сидят, и там спросить, и по учебе что-то, просто пообщаться там. Вот это классно. Они всегда на связи, и если они говорят, что не помогут, они дают контакт, они реально помогают. Вот это классно. Магчыма, ўсё-такі тое, што як бы ты сам залежыш ад сябе. Няма такога, што хтосьці скажа такі, уся кантрольна, ідзі давай рыхтуйся. Калі сам захацеў, калі ты праўда хочаш гэтым займацца, як бы ўсё залежыць ад цябе. І калі праўда хочацца, то ўсё будзе, толькі трэба пастарацца. Потому что это все-таки такая, вось поступаешь в универ и одразу самостойности вучишься. Потому что, школа это все-таки, школа. Вось. А в универ пришла, полностью все залежить от меня. Як я падрыхтуюся, як я штосьці там скажу, так ці не так, як я, можа, вывернуся з нейкіх сітуацый, просто каб усё выйшло мне лепшым вобразам. То бишь, універ вучыць жыццю, я бы так сказала. А цяпер што не падабаецца? То есть такое вот... Так. Осторожно. Тут вообще скорее эффект просто послелицейский, потому что там такая яркая жизнь. Это вообще такой островок, которого вот реально больше нет в мире, и ты к нему привыкаешь, там все так хопа, быстро, и ты там общаешься с разными людьми, там же очень много профилей, и ты как бы сразу окружен большим количеством людей, но потом ты приходишь на химию, где только химики, и ты, они, другие люди, это нормально, то есть филологи такие, эти такие, это вообще нормально, но ты просто становишься таким, чуть-чуть ограниченным, и ты думаешь... Вот, так, грустненько чуть-чуть. Но они не такие открытые, но это нормально, это просто специфика вот технарской специальности, что люди чуть-чуть другие. Но это я уже привыкла нормально, но сначала было тяжеловато, если честно. Пары у 8:30 в субботу по истории.
Это было вельмі цяжка, сур'ёзна. Я не ведаю, як мы гэта перажылі, мы смаглі. А вот пары 8:30 у суботу это было жорстка. Это прям реально, это прям Ну, у нас вось, у другім семестрі, прабач, у суботу былі пары ў гадзіну і да 3 там з чымсьці. ну, блин, хотя б паспаць можна ўсё-таки, тому что у нас у першым семестры вось гісторыя была дзяржаўнасці Беларусі у 8:30, прычым 2 пары стаяла, ты просто сидел. О, боже мой. А ў другім семестры у нас фізіка была, но она была не с 8:30, а вось з 10 там 50, калі у нас там пачыналася другая пара. Вось. У гэтым плане ўсё-таки было трошки лягчэй, тому што трошки адсыпалася. А так, першы семестр у суботу я ненавидела суботу. Я просто так было. А табе не было складана вот перайсці да таго, што ты ўсё залежыць самастойна ад цябе, табе ніхто не будзе такого разжоўваць, як у школе разжоўваюць, і дапамогу не заўсёды получится атрымаць ад выкладчыка? Ну, я нават не адчула насамрэч такого прямо прэсінга, тому што мне аднагрупнікі вельмі такія добрыя людзі. Ну, сур'ёзна, без прикола. Яны былі заўсёды гатовы там дапамагчы штосьці растлумачыць, я камусьці штосьці тлумачыла. Вось, в плане гэтага мне вельмі пашанцавала з калектывам, тому што мы, праўда, прям добренько так усе сплаціліся, і я нават не адчувала, што там штосьці цяжка, што мне штосьці не дадаюць. Вось, тому што былі людзі вакол, якія реально і я не дапамагала, і яны мне дапамагалі, і у нас такая міні-каннектинг такі в этом плане прям добра прайшоў. А ці было табе складана, тобто школа, ліцэй — это ўсё трошкі іншая сістэма адукацыі ў адрозненні ад вышэйшай адукацыі. Тут усё больш самастойна, і не кожны выкладчык будзе гатовы адразу дапамагчы. Ну, ты кажаш, што ёсць, што у нас дзейсна, у нас ёсць такія выкладчыкі, которые кажуць: вот у мяне такая аўдыторыя, тут моя пошта, пішыце, калі што. Але, ну, будзем чэсныя, это не кожны выкладчык, зусім гэта не кожны выкладчык. Ну так. І як я казаў, я ў відэа казаў, што галоўнае правіла вышэйшай адукацыі — усё залежыць ад выкладчыка, тобто ўсе вельмі розныя. Ці было табе складана, я вяду да гэтага, што ці было табе складана ў першым семестры і далей, можа, ў другім семестры, тобто тут больш усё самастойна. Ці была складанасць у тым, што ну, на 100% можно так сказать, твои адзнакі, там, стипендия, тое, усё залежыць от тебе. Ну, на самом деле нет, мне наоборот нравится такая самостоятельность, потому что, ну, как бы ты сам за себя отвечаешь, и к тебе вот никто не лезет, то есть если ты захотел там сдать это на 7, ну, сдал, ну все. То есть тебе никто ничего не скажет. Вот. А в первом семестре мне было сложно скорее морально, потому что, ну, как-то все так вот, это послелицейский такая depression небольшая. Вот. И ты как бы остаешься один, по сути. Вот. И, ну, такая ситуация просто, что, ну, нет больше этой яркости, надо просто привыкать к более взрослой жизни, но это нормально, это такой переломный моментик, вот, и мне было в ноябре так тяжело, так грустненько, в декабре тоже. Потом, когда начался второй семестр, я подумала, а что там было сложного, там вообще все было изи, вот, и во втором семестре, ну, кстати, сложностей не было, потому что, ну, уже после сессии, как бы, во время сессии все сплачиваются. Вот мы сплотились, и мы уже как-то командно работали, мы там помогали друг другу. То есть вот это вот мне понравилось во втором семестре, из-за этого он прошел, ну, то есть классно, даже автоматы были, это вообще круто. Ну, першы семестр, я про это казаў у відэа, якое вот мы для этого робім усё, што для мяне першы семестр, самая вялікая складанасць першага семестра — это была адаптацыя да новага асяроддзя, да новага будынку і ўвогуле да зусім іншай сістэмы адукацыі. А вот што для цябе было самае складанае ў першым семестры? Блин, насамрэч, это вось якраз-таки пра гэту як бы то, што ўсё залежыць ад самого цябе, тому што пасля школы, пасля таго, як я ўвесь час вось так вот жорстка это ўсё ботала, рашала, і ты паступаеш в універ, як бы няма такога прэсінгу, і ты думаеш: ой,
ту-ду-дун, зараз туди схожу, туди погуляю. Я так гэта рабіла ўсё, але я і не забывала пра вучобу, што было ў першы час реально складана, таму што хацелася і туды, і сюды. Столькі ўсяго было новага. Вот этот ажыятаж, вось гэты эмоцыі першага курса, яны, магчыма, ну, іх трэба проста адчуць, сур'ёзна, таму што ты паступаеш у новае месца, у новы калектыў, і для цябе ўсё новае. Вось гэта такі нейкі азарт, і прям, ну, вось прям ты становішся нібыта іншым чалавекам зусім. Вось, магчыма, для мяне гэта было, ну, не то, што цяжка, это прям я адчувала вось гэта, што ад мяне ўсё залежыць. Вось, і толькі я як бы кірую сваім жыццём. Такое пытанне. У другім семестры была азнайамленчая вот эта вучебная практыка. Што ў вас было? Дзе вы праходзілі гэтую практыку? Мы праходзілі в Нацыянальнай акадэміі навук. Нас павялі в одну з, скажем так, структур, нас паводзілі па лабам, нам паказалі храматографы, паказалі, як бы, гэты інстытут, он займаўся аналізам розных неарганічных структур, і нам паказалі розных храматограф і термодинамический анализ. Как бы это было прикольно, это было цікаво. Конечно, я не особо хотела бы связать конкретно с этой отраслью себе. Вось, але было цікаво убачыць, што і такое ёсць, паглядзець як бы ў жыцці тое абарудаванне, якім реально карыстаюцца. Вось у нас. Это было, правда, прикольно и цікаво. А вас куды вадзілі? Нас вадзілі у НДІ фізіка-хімічных праблем БДУ. Нас далёка не вадзілі, так сказаць. Но як нас павадзілі? Нам паказалі стекладумную, про якую все размаўляюць. Мы наконец-то і пабачылі, прямо як там працаваў малады чалавек. І потым нам паказалі электронныя мікраскопы, якія ёсць на факультэце на нулявым паверсе. Ну, і трошки у нас было там лекцый, размоў пра НДІ, што НДІ робя. Ну, і справаздачу трэба было напісаць па той там тэматыкі, па той лабараторыі, якую далі. У нас была тэматыка, ну, Нацыянальнай акадэміі, нам трэба было залезть на сайт і прачытаць як бы пра розныя сферы, розныя інстытуты. Вось, тому што мы былі толькі ў аднім, а там, ну, там як бы мы пісалі пра розныя лабараторыі, якія мы некаторыя самі бачылі, некаторыя мы просто знакоміліся ў інтэрнэце, як бы, і трэба было это ўсё аналізаваць. А у нас практика была в ИБОХе. Это вообще классное место, оно такое новое, современное. Это Институт биоорганической химии. Ну, распавядзі. Вот. Ну, это очень классный институт, который, ну, у него большая история, мы ее изучали для того, чтобы написать отчет. Нам показывают там очень новые лаборатории. Там вообще все разделено по блокам, все так четко. То есть там один блок — это физико-химический процесс изучается, второй блок там вообще с биологом, ну это же биоорганическая химия. И то есть такое вот взаимодействие с разными людьми, ну, в плане, они изучали разные, и вот так вот работают вместе. Вот это классно. И само помещение новое. И все люди там такие открытые, они вот прям, ты подходишь, они готовы тебе рассказать. Правда, они после этого говорят, что типа, ну, вы там первый курс, вы еще ничего не знаете, ну, это по факту. Но они так рассказывали классно. И еще крутая штука, что они предлагали, ну, типа, к студентам, кто хочет, могут прийти и там, ну, поработать. Ну, в плане, ну, конечно, это не будет такая работа, что крутая, потому что вообще после химфака можно только после 4-го курса официально работать. Но это такое начало, практика, круто тоже. А як табе курсовая работа? Першая наша спроба, тому что далей на другім курсе там кожны семестр будзе спроб. Як табе? Мне вообще понравилось. Я писала по теме, все выбирали... Ну, в общем, у нас же неорганическая химия, и там было очень много тем, и все в основном выбирали D-элементы. Вот. Но я выбрала P-элементы, на меня все так вот смотрели, почему я выбрала. Вот. Но мне на самом деле очень понравилось, потому что эта тема, ну, как я почитала, среди наших учебников вообще там, ну, буквально абзац маленький, и все. И ничего. Почему так ничего? Не это не объясняется. Вот. Но мне понравилось читать это, самой там находить статьи еще на английском, как бы practice in English, это как бы надо, важно в современном мире. Вот. Ну и там вообще с разных языков, например, очень много вообще литературы на немецком, и тоже как бы переводить, или там клиповых начать учить немецкий. То есть такая штука. Ну, короче, мне очень понравилось. Мне не сподобалася моя тема. А что у тебя тема?
Соединение железа высшей степени окисления. Мгм. Що мені не сподобалося, тому що було написано 2 книжки в 90-х годах «Нейкой бабкой на коленке». Ось так. Я статьи нейкі піраціла, дзякую настаўніку па англійскай мове. Я штосьці нават змагла зразумець і сама пераклала. Вось. Мне не спадабалася моя тэма, але абараняла курсавую я дастойна. Мне спадабалася абараняць курсавую, это было прикольненько. Вось. А заліковы сінтэз было прикольна правадзіць, таму што палову методыкі я сама разрабляла. З-за таго, што у нас, железо высшей степени окисления — это пипец. Типа, такое неустойчивое рэчыва максимально, оно просто бум, и все в +3, все падает. И для этого потребна инертная атмосфера, аргон. У нас аргон. Вось. І з-за этого трэба было прыдумаць нейкія іншыя умовы, і мы разам з лабаранткай сидзелі, прыдумвалі. У выніку палову курсавой заліковай сінтэзу мы прыдумалі разам з ёй прямо в лабе, пакуль рабіла я гэты сінтэз. И для меня это было прикольно, потому что у меня все-таки специальность фундаментальная химия, она все-таки связана с тем, что я штосьці новое буду открывать. Это подразумевается. У меня специалитет что-то там и экспериментальная химия, то бишь это то, чем я и буду заниматься. Это было прикольно убачить. Это было прикольно, вот уже зараз штосьці такое придумать. Реально, правда, прикольно. І було саме цікаве абараняць і тлумачыць, чаму я так зрабіла. Показваць, што я ўсё-таки не зря вучылася гэты год, не зря я экзамены нормально здаю. Вось, глядзіце, убачце мяне. А заліковы сінтэз у цябе атрымаўся? Да, там, конечно, выход вот такі, але он реально атрымаўся. Там, конечно, такая штука вышла, просто нейкая какашка, серьезно. Там... Это было прикольно, потому что мне все кипело, все шипело, бурлило, потому что я ніколі не... я не бачила, як... у меня был синтез феррата бария. Я в интернете нигде не знайшла нічога нормального, то бишь для меня это все было реально, коли там, наприклад, что мы все синтезировали, там перекристаллизация, ты разумеешь, як оно буде ісці. А тут просто рандом полный, и я гляжу, ой, вот я просто реально смешала там 2 рэчыва, мне пачынае ўсё за секунду бурлеть, хотя температура там 0 на мешалке магнитной. Я думаю, ё-моё, что я зрабіла? Ось, это было, правда, прикольно и цікаво. В принципе, я обожаю лабораторные практики, это вось моя душина. А лекции, теорию, это, конечно, не трэба ведаць, але я все-таки за практику, потому что практика — это реально бомба. Ты залік практику, усе теоретичні веды, они ж, основаны на практице. Тому, я топлю за практику. Я человек практики, и усім раю и жадаю, каб усе реально прошарили з лабараторнай работкі. Таксама падтрымліваю, мне вельмі падабалася хадзіць. Яшчэ ў мяне ў другім семестры здаўся выпадак, што я хадзіў да іншай групы. О, мне таксама, да. Это яшчэ круцей. Што? У меня синтез один у мяне не атрымаўся, і я хадзіла 3 разы, яго перараблівала да іншых. Вось. І так прикольно бачыць, іншыя групы працуюць у лабе, тому што это іншая все-таки нейкая атмасферка, іншы нейкі арганізм, так бы можна сказаць. Вось, было прикольно пахадзіць па сваім, но все-таки да сваёй групкі вернуцца было прыемней, тому што у нас весело реально праходзіць лабы, я абажаю іх. У мяне просто это было постоянно. Я до своих только 1 раз сходил, а весь остатний семестр я был с іншай группой, потому что у раскладе были некоторые... некаторыя пэўныя пытанні, і это ўвогуле, другая група, зразумела, іншы выкладчык. Было вельмі цікава. Ще асабліва, когда вот рухи с одного месца, так скажем, не будем казаць з якога. У мяне некаторыя сінтэзы у мяне не атрымліваліся, а некаторыя там выхад вот так выйшаў і не захадзіў выхад. Заліковы сінтэз. Чаму я спытаюся пра заліковы сінтэз? Потому што у мяне не было заліковага сінтэза. Тобто у мяне не атрымаўся заліковы сінтэз, і ў курсавой я жоднага слова пра заліковы сінтэз. А як ты выкруціўся?
Я напісаў пра тое, што я хацеў атрымаць там рэчыва запатрабаванае, але ў мяне не атрымалася. Я напісаў, што ў мяне было 2 спробы, так-то, што ў мяне не атрымалася. Мне сказалі: так бывае ў жыцці, круто, што вы напісалі. Да, добра, што ты реально сказала, што ў цябе не выйшла, не атрымалася, таму што калі ты пачала штосьці прыдумваць, оно ж бачна, калі ну вось усё бачна на практыцы. Калі ж як рэальна штосьці зрабіла, то бачна, што ён шарыць у гэтым. І самае галоўнае это, як па мне, калі ўсё штосьці не атрымалася, это прааналізаваць, чаму не атрымалася, выправіць гэтыя памылкі і потым у дальнейшым не рабіць гэтыя памылкі. Так, да, мне сказалі: напішы, што ў цябе атрымалася, сфотаграфуй рэчыва ў лабараторыі і да цябе не будзе. Але мне нават нічога не пыталі пра тое, што ў мяне не атрымалася, просто прачыталі, сказалі дзякуй за чэснасць і добрую адзнаку. А заліковы сінтэз як табе? І ўвогуле, як табе? У мяне была размова да гэтага з іншай студэнткай, таксама для таго, каб зрабіць гэтае відэа. І яна сказала, што вельмі спадабалася ей праца ў лабараторыі. Тобто яна сказала, што тэорія — это круто, класна, але тэорію трэба кудысьці прыкладваць. І лабараторныя практыкумы, праца ў лабе. Ну, я вот бачыў, што ты шмат рабіла відэа, фотак з лабы, такіх творчых, неверагодна класных. Ой, спасибо. Я думаю, можна будзе іх тут упігнуць, калі ты не будзеш супраць. Тобто, як табе была вучебная вот эта праца ў лабаратории? И заліковы синтез таксама. Ну, мне вообще очень понравилась эта вот концепция, что можно постоянно ходить в лабораторию, потому что, ну вот, когда ты учишься в школе, там этого всего нет, ну, либо там практикумы, ну, они просто элементарнейшие, и еще половина из них не идет, потому что не новые реагенты, ну, это тоже нормально. А тут прям тебе дается доступ, и ты, ну, мне что понравилось, что в первом семестре ты как бы изучаешь основы, тебе там во всем помогают, и такие лабы, которые, ну, просто ты сразу пришел, почитал, сделал, и, ну, там уже дальше защитил это все. А во втором ты уже сам работаешь как взрослый, то есть ты приходишь, визу получаешь как бы в лабораторию, вот, там себе расписались, ты потом поделал, и потом сдаешь. Вот, мне понравилось то, что, ну, у нас был хороший очень преподаватель, такой веселый, там все время с шутками приходил. Но кроме этого он спрашивал такие интересные вопросы на защитах, что давало такие, ну, знаете, интересные факты, рандомные. И ты можешь такой, ну, в любой компании начать такой, оп, а я вот это знаю, а вот это. И то есть, ну, там факты из искусства, ну, то есть вообще классно было. Вот, смешно, весело, ну, мне понравилось. Вот, сама работа в лаборатории, ну, это вообще хорошо для химика, и тем более ты можешь учить, а потом ты приходишь, оно вообще не идет, эта реакция. Ты такой, о, понятно. Вот, ну, то есть такие интересные моменты есть, конечно, и мне нравится, что тебе там по-любому помогают, даже если ты там что-то забыл, или у тебя просто сил физически не хватает, там, молотком этот лед побить, тебе помогут. И это классно. И, ну, и когда ты проводишь это руками, ты это лучше запоминаешь, и у тебя это остается на всю жизнь. И не надо помнить вот это, что ты там где-то читал, или что-то просто ты сделал, но как-то само отложилось, и ты помнишь все эти мельчайшие моменты, и ты прям такой эксперт становишься в какой-то определенной реакции. Вот. А зачетный синтез у меня был про... В общем, я получала жидкое стекло. Мне очень понравилось, у меня такой клей получился, вот. Но мне понравилось то, что мне дали специально посуду, и то есть, ну, жидкое стекло, там же особенность такая, что портит всю химическую посуду, поэтому мне и выдали мою личную посуду, вот. Ну, мне понравилось, что у меня еще получилось, но у меня получилось с первого раза, но там сложность скорее в том, что... Ну, 3 недели надо делать, просто потому что одна стадия занимает 1 неделю, а так там ничего сложного. Вот, мне понравилось, что у меня такой клей получился в конце, я там его пофоткала тоже, там, в общем, классно было, там реакции по делу, ну, реально, что получилось, вот. Ну, там, поделала, так, я просто только помню веселые моменты, это хорошо, вот, а потом... Ну, потом мне, правда, не разрешили забрать с собой этот клей, но ничего страшного. Там еще просто от спирта начало выделяться что-то желтое, и поэтому, ну, слава богу. У мяне такое пытанне. У другім семестры пачалі з'яўляцца дысцыпліны, которые спецкурсы, як яны называюцца. У вас было штосьці такое, што было толькі ў вас? Ну, прям, чтобы только у нас нет, но у одного потока нашего была, это латинский язык. Вот, но мне понравилось. Распавядзі пра лацінскую мову. Ой, ну вообще, это очень классно. Я вот
ты 10 тысяч раз скажу, что очень классно. Мне понравилась наша преподавательница, потому что она с филфаком, как бы тоже другой человек, и она прям, ну, то есть занимается тем, что она преподает. Она преподает там греческую мифологию, и вот, и у нас уроки были не только вот сухая там грамматика или там вот эти все 5 спряжений выучить, вот, а у нас была цель вот именно погрузиться в язык, и мне очень понравилось там, ну, она рассказывала разные факты там из мифологии, ну, правда, я их не запомнила, вот, но это было, ну, интересно, и она прям так рассказывает, ну, вот есть люди, вот ты их слушаешь, и прям вот не может, прям смотришь такой, да, да, и несмотря на то, что там до этого ты не спал 2 дня, у тебя там куча дедлайнов, всего, еще свои какие-то дела, но ты слушаешь, ты прям, да, и не хотелось пропускать даже, ну, у нас всего 10 человек было в группе, ну, не поэтому, как бы, но просто так интересно, что ты слушаешь, думаешь, вау. И можно было пообщаться с ней на любую тему, тоже классно. Она была открыта ко всему и давала, как бы, материал не только вот в учебнике, хотя там тоже хороший, но еще свои какие-то презентации, материалы, и всегда она, ну вот, что мне нравится, она давала вот этот summarizing такой лист, просто summary краткое из всего, потому что ну, как бы обычно это сухой текст, и, ну, особенность вообще технарей в том, что им надо такие таблицы, все вот это все. То есть прямой текст им не подходит. Это там сенсорный тип или, ну, там, ладно. Вот. Не сильно там знаю, вот. В общем, ну, там вот эти все таблички разные, и она их все время давала, и ты реально смотришь один раз, и ты все помнил. И все запомнил. И так объясняла классно. Мне очень понравилось. Но, правда, из-за того, что это как бы мертвый язык, то ты его не запоминаешь так, просто знаешь какие-то рандомные слова. Ну, так и было. И что перед каждым... У нас вообще была такая штука, как лексический минимум. Нам надо было учить там по 18-20 слов новых к занятию. Вот. Но из-за того, что ты не говоришь, как бы оно забывается, надо перед каждым занятием с нуля все вот так проходить. Но ничего страшного, как бы такой хороший способ память потренировать. Ну, как бы, если что, похвастаться, что новый язык. Вот, потому что его изучают ну, только юристы и медики, и еще особенно, ну, поспрашивали просто у медиков, там есть несколько, ну, падежей, как у нас, и они очень похожи на русские, вот, и медики изучают только 2 падежа, юристы тоже что-то там ограничено. Мы проходили все, но причем, ну, нам не надо было прям зубрить, то есть мы могли там что-то, если чем-то пользоваться, какими-то вот окончаниями, ну, какими-то моментами мелкими, которые так не вспомнишь. И, ну, мы вот так все прошли комплексно, и просто хорошо знать структуру языка, потому что вот это запомнилось. Вот это классно. А ці было складана атрымаць залік па лацінскай мове? Не, у меня вообще, ну, у меня языки легко идут, и тем более там же не требовалось выучить за полгода до C1, как бы там просто такой общий уровень каких-то слов, ну и какие-то рандомные факты там тоже в учебнике постоянно, то есть ты изучаешь вот эту приставку какую-то, там, например, гидро — это вода, и там потом история целая идет. Вот это вот классно было. Зачет у нас просто заключался в том, что надо было сдать гимн, студентов, ну, это тоже как бы обязательно знать, важно. Вот, и какие-то крылатые выражения, но крылатые выражения самые известные, вот, которые даже вот люди так используют в жизни, вот, ну, все было классно, мы гимн вообще хором все сдавали, мы так решили, то пели, вот это весело было. Ну, в общем, мне понравилось, и зачет несложный, и там она давала шансы людям, кто, ну, прям вот, ну, есть люди, у которых языки не идут, это что-то другое, это нормально, вот, и она давала шансы, ну, очень много, ну, вот это хорошо. У мяне такое пытанне. У вас у першым семестры у нас былі амаль аднолькавыя прадметы, я ў раскладзе розніцы не бачыў. Але вось у другім семестры у вас, я бачу, была я не ведаю, Гісторыя хіміі. гісторыя хіміі я бачыў, Да. уводзіны ў ядзерную фізіку, ці гэта не ў вас было? Это у ХВшников Это было. у іншых. Вось у нас была история химии, а у их был вось гэты предмет. Это как бы спецкурсы шли. Вось. Было весело, было круто, як бы шмат што ўжо ведалася, таму што ў першым семестры у нас жа вось ангельская мова, там таксама і пра тэорыю флагістона, і пра адкрыццё ўсякіх элементаў, як бы это просто ў гісторыі хіміі это быў абшырны курс. Вось мы пачыналі там прямо вось з самых нізов. Самае першае, што я пачула на паре, это тое, што самая першая хімічная лабараторыя гэта касцёр, і штосьці ў той момант у мяне змянілася. Плюс настаўнік вельмі такі цікавы чалавек, он вельмі шмат што ведаеш, як бы мне здаецца, што палова гісторыі хіміі будавалася прямо пры ім.
Вось, і таму як бы з першых рядоў, з першых мест мог нам усё расказаць, таму было правда цікава. А што б такое пытанне, што б ты параіла тым, хто збіраецца паступаць на хімічны факультэт і акунуцца ва ўсё гэта жыццё з раскладам, які можа дзень у дзень змяніцца? О, да. Я бы просто пораила кайфануть. Реально, перший курс — это шанс. Я и своим уже покемонщикам, своим першокурсникам сказала, як бы першы курс — это шанс, калі ты яшчэ не зусім, ты ўжо не школьнік, але ты яшчэ не зусім студэнт. Асабіста першы курс, першы семестр. Вось, і як бы гэты час больш для адаптацыі, таму што прадметы амаль профільных, што ў нас была неарганічная хімія, вы шмат яшчэ я магу прыняць трошкі за профільны, трошкі, да, имеецца. Вось, я бы просто реально параіла не вымушваць сябе выхадзіць за свае, за рамкі таго, што для сябе дазваліць. Вось табе не падабаецца гэта, не ідзі ты туды. Проста рабі тое, што ты хочаш. Канешне, трэба памятаць пра вучобу, каб цябе не адчислілі. Вось, але як-то вось навучыцца балансаваць паміж кайфушачкай ад жыцця і адказнасцю за сваю вучобу, за свой результат. Просто реально разумець, што першы курс — это ўсё-такі перыяд адаптацыі. І вот под конец першого курса тебе уже реально тебе становится легчэй. Сур'ёзна. Это у мяне машыма так прайшло трошки. Я реально бачу, як я змянілася за першы курс. Просто я полностью реально кардинально неяк змянілася. Вось. Таму што як-то вось так атрымалася. І я бачу, што это добра, што вот у меня так прайшоў першы курс. Я жорстка ад сябе ад вучобы нічога не чакала. Вось, тому што са мной у групе вучацца такія сланы, што просто я гляджу, ребят, вы люди, ці вы нейкія супер-мега-геніі. Вось, я разумела, што, магчыма, я так не смогу, і я ад сябе не чакала, не прымушвала сябе вось это воркаць, а даць гэты год, гэты перыяд просто сабе адаптавацца. Просто прыняць той факт, што я ўжо студэнтка, я ўжо вось мне трэба з сабой халацік браць, на лабы ісці. Вось, просто реально адаптироваться. Просто так вот кайфануть трошечки. Ти хочеш від себе самого, що ти реально смог, ти поступив. А далей твої плани, тобто навчатися вельми круто, там академік вепон бить, альбо просто працягваць вучыцца так, як это ёсць, тобто які у тебя... Працягваць вучыцца так, каб мне не было напружна, тому што, я вспоминаю школу, эти апошнія 2 гады, калі я просто, я знікла з жыцця, я толькі вучылася, я просто бачу, што да, я поступила, але была б магчымасць, я бы, магчыма, не так жорстка это ўсё воркала. Я бы просто, я хочу быць крутым спецыялістам. Крутым специалистом быть, это не значит там на офигенные отзнаки вучыцца. Просто я хочу несці какой-то свет, нейкую карысць, нейкую все-таки штосьці несці ў гэты свет, нейкую пользу. Вот. И просто, вот у меня реально зноў про тату свайго, он офигенный специалист у своей сфере. Он мне правда, як только я поступила в универ, сказал: не гоніся за адзнакамі, гоніся за ведамі і просто каб быць реально добрым чалавекам у тых умовах, якіх ты ёсць, вось, і старацца даць гэтаму свету штосьці новае, штосьці карыснае. І як бы я до сих пор прислухоўваюся да гэтага і стараюся не схадзіць з гэтай сцежкі добра. Цудоўна. Я таксама такой прытрымліваюся думкі, таму што у мяне такое пытанне, таму што ёсць людзі, якія на хімічным факультэце больш для, не больш, а ўвогуле цалкам это ўсё выключна навучанне, і навучанне да чырвоных вачэй, которая каб трясучка была. Я трошки не признаю такую картину, такую вось картину, тому што я разумею, што ёсць людзі, якім падабаецца чыста вучыцца. Я не магу. Вот я реально, я просто у думках, што я буду ўвесь час толькі вучыцца, у меня не будзе ніякіх радасцей у жыцці. У меня просто ёсць аднагрупнікі, якія чыста вучацца. І я іх не асуджаю, канешне, але я не хацела бы сабе такое. Тому што, у нас столькі ўсяго ёсць, столькі ўсяго можна убачыць, столькі ўсяго цікавага, і
прымяняць гэта чыста на вучобу, гэты чырвоны дыплом, он асоба нічога не зробіць. Рэальна, проста галоўнае, трэба быць добрым спецыялістам, добрым чалавекам нават у нейкай вузкай сферы. Калі ты рэальна штосьці добра шарыш і ведаеш, господи, оторвусь рукамі і нагамі, будзе ўсё шакаладна ў цябе ў жыцці. Вось, а чыста воркаць, ну блин, не ўсе прадметы, якія мы вывучаем, яны нам будуць дапамагаць і будуць карысны ў будучыні. Да, гэта наш развівае кругазор нейкі, мы больш як бы становімся такімі развітымі в плане таго, што мы ў гэтай сферы шарым, і ў гэтай сферы шарым, і ўсё роўна. Але ну не ўсё ж будзе патрэбна. І так убіваюцца з-за таго, што што чыста ў тэорыі табе можа не будзе патрэбна ніколі ў жыцці, я не бачу сэнсу. Реально, не бачу такога. Такое пытанне, які семестр для цябе быў складаным у параўнанні першы ці другі семестр? Я думаю, что первый семестр был для меня сложнее, потому что как бы новая такая атмосфера. Ну, еще там гуманитарные предметы, я их просто не люблю. Ну, не нравится. Вот. А второй семестр там просто четко были предметы, именно те, которые нам надо. И как-то там, ну, по структуре можно было понять, что там надо для отметки или что надо, чтобы тему пройти. Как-то все четко было, мне понравилось, так шустренько. Ну, и у меня было такое, что в первом семестре я закончила очень много своих хобби, потому что я думала, что я не успеваю. Вот. Но во втором семестре я решила, что пора как что-то делать, потому что просто учиться это неинтересно, точно. И я все подключала, вот, у меня были такие очень активные дни, прям очень активные, вот, мне понравилось вот это. Что я как бы сама собой занималась, ну еще что-то там на химфаке, но в итоге это было все равно основной фокус, но просто к этому относилась иначе, оно легче и пошло. Ты сказала просто вучыцца, і я зараз хочу про это паразмаўляць, таму што вядома, і я думаю, мы ведаем, можа агульныя, можа не агульныя прыклады людзей, якія прыйшлі на факультэт дзеля навучання, зуброжкі, для того, каб я не ведаю для чаго, но тобто ёсць такія людзі, которые вельмі зацягнутыя, да, пад ціскам усей вот этой вучобы, і тобто вучоба, там чырвоны дыплом, толькі 10, 9, не менш, не больш. І, напрыклад, Это я, у меня тоже там 9-10, я себе ниже не позволяю. Секретик. У мяне тут пытанне больше не про тое, якія у тебя адзнакі, а просто майндсет. Тому что ёсць люди, которые думаюць выключна про вучобу. Я ведаю сваёй групе і ў іншых групах, тобто за прыкладамі я ж кажу, хадзіць не трэба. І я размаўляў таксама з іншым чалавекам для этого відэа, і яна сказала, што яна на факультэце, тобто яна не вучыцца на 2, 3, 4, і каб там акадэмічных запазычанасцяў было па горла, але і таксама не пра тое, каб выключна вучыцца выдатна і быць цалкам пагружаны, як некаторыя ў вучобу. Тобто, якая у тебе пазіцыя ў гэтым пытанні? Но у меня позиция, что надо все совмещать, и тем более университет, красный диплом — это не основная цель. Основная цель — это вот изменить свой майндсет и уметь как бы это как вход в взрослую жизнь, но если что, можно что-то спросить. Это для меня вот такое в целом понятие университета, и что ты можешь изучать, действительно, что ты хочешь. Например, вот есть разные там, это скорее со старших курсов, потому что 2 курса на химфаке — это просто базовые вещи, а дальше ты уже сам выбираешь, ты сам идешь свою дорожку, и тут главное уметь совмещать разные, потому что ты можешь быть перфекционистом в одном, а там в другом может что-то другое, но оно именно твое, а ты об этом не знаешь, потому что ты сфокусирован на другом. Поэтому надо лучше вот в 2 войти, не идеально на 70-80%. Но тут ты понял, что тебе вот второе лучше, и ты туда погнал, и все, ты там уже лауреат Нобелевской премии, ты уже там вообще крутой чел. Вот, это классно. Но и не надо быть так сфокусирован на оценках, потому что в вузе скорее
высокие оценки получает не тот, кто все знает, а тот, кто еще умеет это преподнести. Главное, ну, то есть я видела вот на примере на экзамене, что я сижу, там девочка, она все знает, но она просто так сомневается, она трясется сама, и она не может говорить. И, ну, она просто очень сильно готовилась, она волновалась, и тут она получает не тот результат, который она хотела, и она прям вот, у нее вот все. И просто если это делать главным фокусом в жизни, а потом вот так, хоп, и это, ну, и не всегда от себя зависит, то может так сломаться, что, ну, лучше не надо так делать. А когда ты так относишься, что это просто, ну, вот, ну, там что-то не получилось, но зато получилось то. Или, ну, я хоть попробовал, ну, может, мне это не понравилось, хорошо, что вообще это прошел, что это было. И просто так, ну, типа, ну, все попробовал, ну, вот, главное, близко к сердцу не принимать, потому что потом проблемы со здоровьем очень у многих. И, ну, вот эта зацикленность, ну, она прям мешает. И потом самое, наверное, обидное, что вот они такие, ну, перфекционисты, они работают над этим, постоянно сидят, то есть они даже не гуляют, ну, ничего. А потом ты просто с ними разговариваешь, они, ну, они реально, может, что-то не знают, потому что они сфокусированы были на каком-то предмете. И они потом не знают, и они еще расстраиваются из-за того, что они это не знают, и вот так вот себя вот так глушат, и вообще потом теряются. В общем, ну так точно не надо делать в университете, надо просто, ну, быть таким мобильным челом, и если у тебя всегда было там 9-10, там, ну, это фокус на отметки в школе, то тут надо уже фокус на жизнь. Цудоўна, я таксама за это мне недавно попалась в інстаграме там у гісторыях хтосьці выклаў і такая подборка там пастоў, і там на англійскай мове ты гартаеш вот эту карусель, і там только at least I tried, там я rejected атрымалі, тобто я цалкам падтрымліваю то, што ты сказала. Тобто можна любіць, там, хацець у жыцці адно, там, вот, мне падабаецца, не знаю, неарганічная хімія, але пакуль за эти 4 гады ты будзеш учыцца, можа атрымацца так, што штосьці другое можа загарэцца, газануць, так скажем, і это будзе шмат лепш, чым тое, што там было в этой неарганічнай хіміі. У мяне яшчэ одно пытанне. Што б ты параіла тым, хто вот будзе збірацца пачынаць сваё навучанне на хімічным факультэце альбо ўвогуле у БДУ, тобто можа ёсць якія парады, якія на твоим вопыце побудованные? Ну, я думаю, что из-за того, что как бы химический факультет подразумевает вот этих технарей людей, то надо знакомиться сразу со всеми, и если предлагают какие-то мероприятия или творческие союзы, ну, не надо там сидеть, думать, вот я не идеально что-то делаю. Просто иди, там, подавайся, и ты познакомишься так со всем факультетом, и потом, ну, это помощь, как и просто поговорить с кем-то есть. Ты вот идешь, раздоровишься, все, и там уже у тебя лучше настроение. И просто в плане учебы, и в плане каких-то советов в жизни. В общем, знакомиться со всеми, не бояться, не сомневаться, просто вот идти и делать. Как-то, ну, погружаться вот в атмосферу. У мяне засталося апошняе пытанне, якое датычыцца тваёй будучыні, і яно больш пра тое, ты кажаш пра то, што ты хочаш магістратуру, далей, там, ну, па акадэмічных ступеньках ісці. Ну, прям усе акадэмічныя ступенькі я, конечно, не думаю, што пройду. Было б, конечно, добра. Ну, жыццё вялікае, можна паспець. Ну, да. Тобто, далей ты бачыш сябе, там, напрыклад, выкладчыкам или фундаментальным даследчыкам у якойсьці галіне хіміі. Ці ты хочаш, я не ведаю, там, докторшип у Великобритании. Тобто, калі это не секрет, што ты бачыш у будучыні ад сваёй магістарскай у хіміі? Ну, увогуле, калі для мяне это вот прям попал, просто вось прям добра попал, тому што мне зараз я на такім перепуці стаю трошки у разважаннях сваіх налік будучыні. Мне вельмі падабаецца сфера крыміналістыкі, сфера расследаванняў усякіх. У нас можна пайсці як бы в крыміналістыку, связацца з ёй, але мне шмат хто адгаварвае, і я разумею, чаму. Я паразмаўляла з людзьмі, якія прахадзілі практыку там, як бы я разумею, што это будзе цяжка. Для мяне это такая мара, якую я даўно думаю, як бы неасознанна, а зараз яна можа стаць рэальнай.
Я разумею, што вельмі шмат ёсць і супраць, і за, і это трэба ўсё прям жорстка абдумаць. Калі не выйдзе з СК з крыміналістыкай, я бы вельмі хацела пайсці в допінгавую кампанію какую-небудзь антидопінговую, таму што я связана са спортам з самых сваіх маладых гадоў. Я реально, я толькі нарадзілася, у меня адразу пашлі бальныя танцы, я потым боксам займалася, потым займалася черлідзінгам, і зараз я і спортзал, танцы зараз сваі на факультэце нейкіх арганізацыях. Як бы для мяне спорт это было перманентнае штосьці ўвесь час, і пайсці в антидопінгавую кампанію это реально было б для мяне таким вау, я малайчынка, я смогла, і это реально цікава. Выкладчыкам я се магчыма не особо бачу, окей, рэпетытарства я яшчэ, я вось збіраюся пайсці, як бы таму што я не ведаю, мне зараз гэта цікава, але ў будучыні я, магчыма, сябе не зусім бачу выкладчыкам, таму што это таксама цяжка. Это і, магчыма, вось на гэта я не зусім гатова пайсці. А вось штосьці аналітычнае, ты ж самы допінгавы, вось што я казала, СК, для мяне это штосьці вау. Вот я гэтым магчыма і гарю. Мы паглядзім, можа, реально застануся на хімфаку до конца сваіх дней, буду там сидзець в лабе, вот, полностью буду хадзіць, стану заведующей кафедры. Хто ж ведае, можа, дэканшай стану новы. Всё можа быць. Вось, я не прэзідуюсь, мне кажуць некаторыя, што ідзі, настаўнік па вышмату, вельмі любіць пажартаваць, што вось вы арганізатар, Ульяна, вам трэба в дэканат ісці, вось дэканшы, я вас бачу. Можете уже сабе набирать полный штаб сотрудников и идите. Я думаю, ё-моё, ладно, раз уж вы так кажете, то пойду. Клас. Я трошки дадам, што следчы камітэт, мне здаецца, это шмат абавязкаў службовых, Да. якія, здаецца, значна могуць змяніць вобраз жыцця і падабаваць некаторых... Вось это вось тыя штукі, што мяне як бы адгаварваюць ад СК. Вось, што, магчыма, не зусім это будзе лёгка. Не то, што не зусім, это будзе нелёгка. Вось, але, магчыма, мара таго будзе каштаваць. Я не ведаю. Вось, як мінімум, я вельмі хачу прайсці практыку в СК, як бы просто паглядзець, што это за яно. Можа, я пагляджу, бачу, што это зусім не тое, што я хачу, і буду шукаць іншыя месцы. Як бы. Мне засталася вучыцца яшчэ 5 год. Вось 1 годзік ужо адвучылася, яшчэ 5 год. Як бы час падумаць, так вот просто уйма. Можа, ўсё перадумаю, реально пойду в дэканат. Хто ж ведае. Так, часу паразважаць дастатняя колькасць. Здаецца, гэта ўсё, што я хацеў вам распавесці ў гэтым відэа. Вялікі вам дзякуй за тое, што вы яго паглядзелі. Спадзяюся, вам спадабалася. Калі у вас ёсць пытанні, на которые ні я, ні дзяўчаты вам не адказалі, альбо адказалі, але не ў поўнай меры і ступені, калі ласка, запытвайце такія пытанні альбо ў каментарах да гэтага відэа, альбо пішыце на адрес электроннай скрыні, які пазначаны ў апісанні да гэтага відэа. На ўсе пытанні буду адказваць, тому што самае дрэннае пытанне гэта пытанне, якое вы не задалі. Не саромцеся іх задаваць. Спадзяюся, вам спадабалася, яшчэ раз скажу, гэтае відэа. Вялікі дзякуй за прагляд. Сустрэнемся праз год на відэа, у якім буду распавядаць пра другі курс, хто ведае, альбо можа якое іншае відэа мне захочацца зрабіць, які іншы влог, альбо штосьці іншае, вярнуцца да пачатку таго, што я рабіў. Паглядзім. Вялікі дзякуй за прагляд і да сустрэчы!